Пам-пам-пам. Видик. Так, что? Сериальный Кратос Райан Хёрст поломался, так? Ну, И у тебе это долгие протяжники. Кажут, что и это что швеи. это значит? А, Люди думают, что Ну. это швеи. Я выправлю. Я веду, что это, ну, правильно. там- ты что, охерэў? Не выпраўляй. Гэта мае працяжнікі. Закалебалі, вы зусім падурэлі. Изыдзі, вон ідзі. Ну што, зараз Ну, верни назад. Я не веду, як вернуть назад. Зараз я найду. Я табе зараз патлумачу. Там я адпрацаваў у журналістыцы больш за 10 гадоў і працяжнікі ставяцца двумя дэфісамі, двумя мінусамі. І заўсёды ставіліся, і заўсёды так ставяцца. Я не ведаю, гэтая мода на шыі, ва ўсім бачыць шыі, гэта, канешне, супер, 100%. але давайте это самае не дурэць. Усё ж таки будзем. Это все правильно. Я, дарэчы, з гэтым моцна сутыкнуўся, калі... Ну, я там караціў у перакладах удзельнічаў крышачку. І там таксама я сутыкнуўся, аказваю, гэта сапраўды правильно. Ёсць дэфіс, яго трэба выкарыстоўваць у адным месцы, ёсць гэты працяжнікі, іх трэба выкарыстоўваць у іншым месцы. То мы прызвычаіліся да гэтай непісьменнасці, на жаль. Ну, вось гэта камп'ютарная граматыка, яна, канешне, нас падкарэктавала, потому что я таксама, мы ж і не пішем, і знакі прыпынкавых, хто як можа лепіць і ўсё вось гэта. Хаця па факце гэта все тое самае пісьмо, яго трэба, все павінна быць адпаведна правілам. Просто я чамусьці успомніў пра гэта. Ведаеш, у мяне ў галаве спрацавала вось эта перавага, што ёсць пісьменства, ну, як правільна, а ёсць вось гэта перавага таго, як людзі ўспрымаюць. Што скажуць, вы там шыямі свае тэксты пішаце. Бачыш, у мяне гэта спрацавала. Шыямі там сваімі падаставалі. Сваімі шыямі, давай, паказвай, у каго які Штадзінаў. Ну. Карацей так, мы чуть не пабіліся праз працяжнікі у навіне пра тое, што серыяльны Кратос Райан Хёрст. Матка боска, што тут мне заляцела ў акно? У курды. Не ведаю, але яно доўгае і у яго шмат ног. Халера. Гэта нейкія доўгі шмат ног да цябе за. О, чакай. Лови его. Зараз мы убачым, як Віталя уцягнецца ў акно. Ногі такія. National Geographic трэба павесіць эмблемку ў гэты момант. Адбываецца барацьба чалавека і доўгага шматнога. Толькі што назіралі. Вось. Так, працягвай свой незадаволены спіч. Ну што мы так, амаль што не пабіліся за працяжнік. Але карацей, Райан Хёрст, які не вельмі спадабаўся людзям па вось гэтым здымачку. Ўсё ж такі, пэўна, я выключу. Зусім блізка да нас падабраўся. І калі ў лютым вось апублікавалі гэты здымак са здымачнай пляцоўкі, это просто былі такія тыпу спробы актора ва ўсім гэтым грыме, то на Кратаса ён, мякка кажучы, неяк не вельмі пасаваў. Ды і гэты хлопец, прызнацца шчыра, таксама выглядае нейкім такім ангельскі, ну, хлопчык такі з ангельскіх скрыначка такі. Вось, ну і карацей, Райан Хёрст, ён разарваў сабе біцэпс, і там па ўсіх злівах кажуць, што прыкладна паўгады займе аднаўлення, яму там зрабілі аперацыю, займе аднаўленне яго паўгады фізічнай. Увесь гэты час ён не зможа прымаць удзел у здымках, і таму вырашылі зрабіць рэкаст на галоўную ролю. Паглядзім, хто гэта будзе, таму што Amazon не хоча, каб дзесьці ўжо пазней, там, у 2020-2027 годзе працягнуліся здымкі, бо гэта ім усе вытворчыя планы зламае. Таму будзе новы Кратас. Добра гэта ці кепска, я шчыра кажучы не ведаю, але это ніяк, ну, абыякова. Ну слухай, Amazon знялі добры
добры серыял по Falloutу. Я б хацеў паглядзець добры серыял по God of War. Хаця ты ў яго не гуляў, табе, пэўна, індыферэнтна. Я гуляў цалкам. Я гуляў у перадапошняга. Это скандынаўскі, это самы першая частка скандынаўскага трыпу. Гэта Ну, што, тебе спадабалася? Чацвёрты, напэўна, 18-го года ці якога ён тут. Ну так, для неафітаў гэта першы, па суці. Ну так. Па сутнасці. Так, для больш шырокай кампутарнай аўдыторыі. Наколькі мне спадабалася глядзець нібы летсплей по God of War цікавей, чым гуляць у God of War. Мне неяк так аказалася. Шмат нейкай казуальшчыны, не ведаю. І, ну, конечно, класная, гісторыя класная, сусвет нібы класны, але неяк. Магчыма, я чакаў чагосьці больш. Я, можа, чакаў нейкага просто знахшыбальнага экшану, знахшыбальнага баевіку, атрымаў крышачку нешта не тое, але я не гатовы зараз для агляду God of War. Зараз нагавару, а мне скажуць, ты не тое, ты не гэта, а я... Мне першы, наадварот, вельмі спадабаўся, і там, пры прынцыпе, хапала нейкіх камбінацый, камбінаў, якія ты мог круціць, вярцець, мяняючы сваю зброю, прытым так ва ўсім гэтым экшане, што там адбываўся. Ну, карацей, было цікава. І гісторыя цікавая. Яна была некая такая добра, шчыльна напісаная. Гісторыя пытанне ў нуль, на кайфовая. Іх хапала з нейкіх такіх захапляльных момантаў, уражваючых. А вось калі я гуляў прыкладна ўжо год таму, ну, я мінулай восенню пачаў гуляць у другую частку, God Ragnarok, якая таксама ёсць у Steam. І пасля 21 гадзіны ў гэтай гульне я просто плюнуў і не змог пайсці далей, таму што я стаміўся. Вось. Я вельмі моцна стаміўся ад аднастайнасці, ад нейкіх філераў, непатрэбных, нецікавых кавалкаў цэлых гульні і ад таго, як гульня зроблена аднолькава. Вось гэтыя калідоры, яно неяк не адчувалася так моцна ў першай частцы, можа, таму што гэта было новае для свайго 2018 года, гэта было цудоўна, але вось у Рагнарёку у мяне аднастайнасць геймплея, яна просто дабіла. Я пасля 21 гадзіны не змог працягнуць гульню, таму нават не ведаю, чым там усё скончылася. Пэўна, прыйдзецца калісьці гэта ўсё-такі дарабіць. Але я менавіта пасля вось гэтага свайго экспірыенса, досведу з Рагнарёкам, я поняў, што не трэба сябе катаваць гульнямі. Калі гульня табе не падабаецца, то проста ў яе не гуляй. Нават якой бы яна там абавязковай не была, то лепш ад усяго гэтага пазбаўляцца і просто не марнаваць свой час, таму што яго не так ужо шмат нам засталося. Што там нам засталося? 14 гадоў да 50 ці 13, колькі, я не памятаю. Так, таму вось там парада ад дзядоў, калі не хочаце гуляць, як снег, які растае, ён вада, і хочаш ісці, ідзі, не хочаш гуляць, не гуляй. Вось, записывайце парады ад дзядоў, гэта жыццёвая філасофія. А вось жартамі да гэтага трэба прыйсці яшчэ. Ну, трэба прыйсці да той ідэі, што калі табе не падабаецца гульня, магчыма, яе не трэба гуляць, а не пакутаваць, нешта прымушаць, грошы ж уплочаны, і трэба дагуляць абавязкова. Можна не дагульваць, рабяты. А яшчэ, калі купілі гульню ў Steam, вы таксама можете не гуляць. Просто купляйце гульню ў Steam, хай яна у вас у бібліятэках просто складаецца. Я заўсёды так раблю. На кожным распродажы. Ну так гэта мы ўсе робім. Знайшоў нам параду. Колькі ў цябе гульняў у Steam, якія ты запусціў, не запускаў, ці яна запусцілася на 10 хвілін, умоўна? Слухай, я нават не ведаю, у мяне даволі шмат там гульняў, таму я не ведаю, як даведацца. Steam юзер... Каталагізацыю нейкую. Там, напэўна, не... Я думаю, што ёсць нейкія рэсурсы, дзе можна калькулятары, умоўна,
дзе можна ўсё гэта зрабіць. На Steam DB ёсць такі Steam калькулятор, калькулет ёсць Steam аккаунт value, то бок тыпу колькі каштуе твой аккаунт. Стоп. Noise. Ты даў дазвол, так? Там на Steam DB, не здаецца, просяць дазвол. А, не. Можа так? Стоп. That noise. А, ну бачиш, нешта адбываецца. О! О, 1000 злотых. 21 тысяча злотых. А, 21, я бачу 6. Ну, ты мне просто... А тут 6. Lowest price. Ну, типу, самая низкая цена. Чекай, а давай у якой-небудзь больш зразумелай нам валюце, якую зразумее кожны беларус. US доллар. Let's go. Ну, 1500. Ну, в принципе, з улікам, што гульні, напэўна, там 20-30 долараў сярэдні кошт, то... Ну, слухай, за 13,5 гадоў... Во, і вось статыстыка. 161 згуляная з 297 гульняў. То бок палова. Палову я, прынамсі, хоць адзін раз запускаў. Астатні, звычайна... Бэкліст на пенсію, але ну, так. Хутчэй за ўсё вы ўсё роўна вы іх ніколі ўжо не пагуляеце. Не трэба нікого падманваць ні сябе, ні іншых. Это, ну, бачыш, у цябе просто аккаунт гэта яшчэ ад самага пачатку. У мяне я там пару гадоў таму свой аккаунт беларускі ўжо не карыстаюся ім, таму што каб гуляць у запрашчоначку. Мне, конечно, будет цяжэй сабраць такую інфармацыю, і на свой уже новы аккаунт уже больш пад агляды, пад гульнявы. Вядома, што гульні я набываю часцей, мэтанакіравана, так, не просто там абы набыць. Ну, каб іх гуляць ужо. Да, а менавіта каб іх гуляць, і тое ў мяне ўсё роўна ўжо цэлы спіс, таму што дзякуй і спонсорам, дзякуй падпісчыкам, якія там бываюць, там нехта мне можа і падарыць якую-небудзь гульню, ці параіць якую-небудзь гульню. Ну, конечно, там не самыя там, можа, там дарагія, але яны ў мяне ёсць, і я не ўпэўнены, што ў прынцыпе, калі буду гуляць, але яны ёсць. І яны там сам пашырылі мою бібліятэку да памераў, то, магчыма, ўсё ж такі мяне так там ужо нейкі там невялікі адсотак гульняў, якія я дакладна ніколі, напэўна, не запущу, ён уже прысутнічае. Хаця раней там была ледзь не 95, там ледзь не 100% самае па гульнях карыстанне, ледзь не праходжанне там аж. Так што статыстыка, канешне, папсавалася. Карацей, што наконт этот тэкста, я хочу сказаць, што ты цалкам маеш рацыю, так што пішыце дэфісы і працяжнікі асобна. Ну, і калі ты іх пішаш, я адкрыю вам вялікі сакрэт, калі ты на тэлефоне ці на дэсктопе ставіш два дэфісы, то бок два мінусы, то яны ператвараюцца ў працяжнік. Гэта не не праблема нейрасетак выключна. Просто справа ў тым, што нейрасеткі яшчэ пішуць пісьменна, яны яшчэ ведаюць правілы. І таму для людзей, якія ўжо забылі пра правілы, такія: о, ну это ўжо шыі, калі там нейкія знакі незразумелыя. Это не незразумелыя знакі, гэта нармальныя знакі правілаў са школы, якімі просто мы рэдка карыстаемся. Так што майце на ўвазе. Так, што мы? Steam, глядзіце. Вось што ёсць, глядзіце, вось такая прыгажосць. Это падарунак. Наш глыбока паважаны Віталь Аляхновіч прывёз, як кажуць, за 3-9 земляў падарунак. Нехта прасіў у яго, не ведаю што, сапліцы прывезці бутыльку, нехта што, а я вось. Карацей, зрабіў падарунак, такі Steam-кантролер, самы сапраўдны. Ён да мяне прыйшоў. Я не скажу, што я паспеў супер атрымаць нейкі на ім досвед, таму што ён прыйшоў, ты дасылаў поштай, прыйшоў заўчора, здаецца. У мяне раптоўна аказалася, што амаль што няма нармальных гульняў спампаваных у Steam у гэты момант, каб можна было нармальна праверыць, так? Там, ну, а у мяне, як ведаце, жыву на хутары, у мяне ёсць праблемы з гульнямі, з спампаваннем гульняў.
Я не магу так на секунду раз і такі табе Hollow Knight 2 спампаваў за гадзіну і пайшоў правяраць, як кантролер працуе. То бок мне прыйшлося я паспеў спампаваць Replaced яшчэ раз, таму што я лічу, што Replaced якраз такі добры варыянт для того, каб прям 100% праверыць кантролер там, дзе я буду ім карыстацца, платформінгу. Ну, платформінг і такія экшэны, гульні, дзе не трэба карыстацца мышкай. Але я зараз жа праходжу метро, ужо другую частку, і я паспрабаваў, зайшоў. Тут же ёсць у нас... Да, перастань. Там же кнопкі ззаду. Бярыш, на эти кнопкі націскаюцца. Там, хто просто не ведае, там яшчэ ззаду у Steam кантролера. Яшчэ дадатковыя. Вось тут у нас ёсць. Можете на іх наладзіць рознае. Яшчэ ж Steam кантролер, ён же прадугледжаны ж не толькі для камп'ютараў. Ён, як я разумею, ўсё ж таки больш, не больш, а з разлікам таго, што вы будете карыстацца Steam машынай, і калі вы будете карыстацца Steam машынай, каб вам не трэба было дакупляць яшчэ мышку да Steam машыны или падлучаць, вы маглі вырашаць некаторыя пытанні з дапамогай джойстика кантролера. Тут же ёсць вот эти тачпады, яны, дарэчы, будзе чутна ці не? Не, яно не будзе чутна, таму што гэта па сутнасці не гук, а вібрацыя табе там аддае. Не, нічого. Окей, яны такія даволі вібрацыя цікавыя. Ось можна карыстацца, і нават мая вінда рэагуе. То бок можна і мышку ганяць не з уключанымі гульнямі, можна пераключаць, можна па браузеры поўзаць. Ну, то бок цалкам такі дэвайс, які па логіцы можа замяніць вам любы маніпулятар, інпут, так, для Steam машыны, каб вы не сядзелі яшчэ і з кантролерам, і з клавай, і з мышкай, а просто запусцілі Steam машыну і спакойна з дапамогай вашага Steam кантролера маглі там абіраць сабе гульні і гуляцца. То я магу дакладна сказаць, візуальна, як мы ж яго усе бачылі, ён нармальна, ён адразу спадабаўся, як ён візуальна выглядае, але мне не спадабаўся матэрыял. Бок ён на дзіва нейкі такі, вельмі хочется сказаць, што ён сапраўды танны, так? Умоўна, калі ты бярэш які-небудзь, прычым што з ім усё ок, ніякіх пытанняў. Ён прыгожа выглядае, ён лёгкі, там, як адносна лёгкі, ён у руках нармальна ляжыць, але зноў-такі я яшчэ не праверыў нармальна на гадзінным, двухгадзінным геймінгу, але я думаю, што праблем не будзе. Ось, умоўна, стары мой Xbox-овскі, ось гэты, ён чамусьці мне, ён нават хоць тут і стары пластык, якому ўжо гадоў, колькі, 15-20, ён на пачуваннях нашмат больш такі, ён больш гладкі, больш прыемны і это ўсё вельмі суб'ектыўна. Што не так з матэрыялам? Ён нібы крышачку такі шурпаты. Вось адчуванне пластыка, што пластык не, як я кажу, просто па адчуваннях ён нібы таннаваты. Я думаю, што у мяне не было, у мяне няма Steam Deck'і, таму я не могу сказаць, але мне здаецца, што ў Steam Deck пластык ён іншы. Магчыма, імаверна, ён зроблены крыху па-іншаму. Вось. Так, паспрабаваў я пагуляць у шутер, запусціў метро, і нешта ў гэтым ёсць. То бок, калі ты карыстаешся для кіравання мышкай не самымі, не стікамі, а карыстаешся менавіта гэтым тачпадам, можа, там ёсць відэа, як правільна наладзіць для шутера. У прынцыпе, яно нават выглядае не так драўляна, як гэта здавалася раней, калі бярэш звычайны кантролер і ў шутары бярэшся гуляць. Я не ведаю, як людзі гэта робяць, конечно, якія сядзяць на кансолях, але ж яны не гэта робяць. Ось тут гэта выглядае нібы прасцей. Ось, карацей, досвед, цалкам досвед я яшчэ па ім не атрымаў, але я спадзяюся, што ён цалкам Steam кантролер падыдзе мне для вырашэння маіх рэдкіх, ўсё ж такі, менавіта якую з апошніх гульняў я прайшоў цалкам на это Replaced і 33-я экспедыцыя.
Ну таму что там 33 экспедыцыя, там нічога не трэба рабіць, табе нічога не пацэліць ні па кім, нічога, табе просто трэба абіраць там якія скілы ты якімі карыстаешся, бегаць па асноўнай карце і ўсё. То бок там цалкам спакойна можна гуляць з кантролем. Вось, так што будзем паглядзець. Яшчэ смешная гісторыя. Я яго дастаў, подлучыў, все, у мяне просто падаўжальнік USB-шны. Так я не напрамую у блоку ставлю, ну, ўсё ляжыць падаўжальнік, я адлучыў стары кантролер, падлучаю новы, ён нешта не рэагуе, ну, заграецца, значит, белая лямпачка, я ўсё гульню запускаю, няма нічога, думаю, юкарная баба, можа ўжо Габен нешта прыдумаў, можа там неяк трэба па-хітраму ўключаць, я ўжо туды і сюды. Працей хвілін толькі праз 10 я ўбачыў, што мой падаўжальнік USB, ён просто адлучаны. І тым самым просто кантролер уключаўся, загаралася белая лямпачка, тыпу ён канекта няма, як бы кажа, што канекта няма, стары, ідзі правер дзірку. Ось, і ён адключаецца, я думаю, блин, а што ён адключаецца? Можа ён адчувае, што гульня не ўключана, і таму тыпу кантролер не можа знайсці гульню, і ён тыпу адлучаецца. Думаю, якая тэхналогія разумная. Ось, а ўсё аказалось нашмат прасцейша, просто трэба было уторкнуць патрэбную адтуліну, вось, каб ён запрацаваў. Вось, ну і трэба, конечно, будзе прывыкнуць пасля дыяганальных. То бок, вось такая канцэпцыя дыяганальных гэтых стікаў Xbox-овская, ну, мяне цалкам задавальняе, я да яе просто прызвычаюся. Ну, то бок, тут ніякіх пытанняў. Тут выключна прывычка, што зразумела, што людзі неяк на PlayStation гуляюць з роўнымі стікамі і нічога ні ў каго ніхто не адвалілася. Так што тут чыста пытанне прызвычаецца. Я думаю, што гэта праблема, я думаю, што быць не павінна. Вось, так што яшчэ раз вялікі дзякуй, Віталь, за такі падарунак. Мне іх просто было 2, я іх тут штампую. Фабрыцы. Так, вытворчасць, кантрафактная вытворчасць з тым кантролераў. Калі вы не памятаеце, я ў сябе ў тэлеграм-канале пісаў, але не памятаю, ці расказваў я гэта калісьці ў відзіку. Было ці не было. Карацей, калі быў непасрэдна рэліз, старт продажаў з тым кантролераў, яны прадаліся прыкладна за паўгадзіны, усе былі распраданыя асобнікі, і было даволі цяжка іх набыць, таму што кепска працаваў сайт з тым, і цяжка было, ну, ты клікаў на аплаціць, але ніякая аплата не праходзіла. Я такім чынам набываў адзін, у мяне ўсё не праходзіла аплата, я падумаў, магчыма, Габен хоча прадаць, ну, з большай ахвотай прадаць 2 кантролеры, калі я пастаўлю, а было абмежаванне менавіта на 2 кантролеры у адныя рукі на старце гэтых продажаў. Вось, я выставіў 2 і таксама клікаў, нічого не адбывалася. У нейкі момант гэта ўсё ж такі адбылося. У мяне прайшла аплата за 2 кантролеры. Ну, і я, ў прынцыпе, разумеў, што з такім ажыятажам, хутчэй за ўсё, я знайду нейкае прымяненне другому, ці камусьці сяброў яе падаруюць, і проста можна будзе перапрадаць на якім-небудзь куфары OLX, вось, самому стаць тым самым барыгам, якога ўсе ненавідзяць за тое, што яны ўсё раскупілі і потым перапрадаюць. Ну, але па выніку падумаў, што будзе супер, калі як-то найноўшыя тэхналагічныя распрацоўкі ў свеце кантролераў дойдуць і да хутара, да галоўнага гульнявога стваральніка контенту на беларускім ютубе. Ну і яшчэ з увагі на тое, што гэта сапраўды зараз пэўна адзін з нямногіх кантролераў, у якім ёсць кіраванне з дапамогай вось гэтага гіраскопа. Тое, што мне вельмі падабаецца у Nintendo, у свічы арыгінальным, у свічы другім, у про-кантролеры нінтэндаўскім, вось гэтае кіраванне, яно сапраўды зручнае, і дацэльваць ім аказваецца зручней. То бок, што такое кіраванне гіракантролерам, гэта калі ты гуляеш у які-небудзь шутан, і замест таго, каб проста стікамі наводзіцца, ты можаш крыху даводзіцца, мяняючы кірунак свайго, ну, яго агулам нейкае размяшчэнне свайго кантролера ў прасторы 2D, 3D, в общем, гэтым. Вось, гэта зручна, таму я думаю, што гэта такі
ну някепскі кантролер, канешне, было б добра, калі б ён каштаваў танней, але сучасная эканоміка яна такая, што гэтага мы не даб'емся. Вось, больш танных рэчаў мы ўжо не хутка, мне здаецца, убачым. Хотел додать по этому самому, он же тачпад правильно называется, так? Что сама концепция, все квадратный, и у шутанах, зразумел, ну, площадь ж малая, что для того, чтобы тебе там довернуться на 360 градусов, ты ж не будешь вот так вот ялозить это. Ось, яно неяк там зроблено, что калі ты як бы не отпускаешь и гуляешь, просто так водишь улево, управо по крысе, то і герой як бы крысе рэагуе, то бок ён крышачку доворачваецца. Але яно як бы трэба уявіць, што ўнутры нібы такі шарык, нібы. І калі ты як бы мацней працягнеш пад трэкболу і адпусціш, ён як бы ўнутры пракручваецца, і тады ўжо трэкпад рэагуе так, што ты нібы робіш ужо вялікі такі разварот. То бок яно ёсць нейкая інерцыя, можна сказаць, ва ўсім гэтым, што такое. Ёсць інерцыя, ад хуткасці залежыць. Больш даводзіць, і ты можаш ледзь не такім адным рухам, там ледзь не цалкам развярнуць свайго персанажа. Яшчэ трэкпад гэта яшчэ націскны, на яго яшчэ можна павесіць нешта, таму што у мяне так, ну, ось это ж сам метро, я ўзяў, трэкпадам кірую, потым яшчэ не тое націснуў, раз, ён ужо ножом уже б'е. Ну, бо гэта яшчэ і кнопка. Так што тут нешта кнопак на 1 квадратны дэцыметр геймпада, конечно, вельмі шмат. Так, што можна дзякуды гэта самае. Але пытанне на лад, таму што, напэўна, сучасныя гульні яны больш будуць падрыхтаваны да таго, што вы можаце кожную кнопку перавязаць, перабіндзіць. Але зноў жа такі я той же самы метро запусціў, там добра былі хоць некалькі камбінацый кнопак, то бок ты не мог перавязаць ніводную кнопку, і задні, зразумела, там увогуле ніяк не удзельнічаюць. Вось. Табе трэба праз Steam Input, там, карацей, можна гэта больш глыбока так наладжваць, перапісваючы умоўна налады гульнямі. Так, у мяне было занадта пакуль што мала часу для таго, каб з гэтым усім разабрацца. Так, гэта хутчэй за ўсё мне трэба недзе шукаць. Я таксама скажу, што я яшчэ не паспеў, хоць яны ўжо ў мяне тут некалькі месяцаў ляжалі, я не паспеў пагуляць у штось. Калі вы памятаеце, мяне кінулі на грошы, GTA кінула на грошы, я да гэтай пары чакаю нейкіх зрухаў у маёй справе. Нядаўна, дарэчы, мне банк напісаў, што яны атрымалі адповедь з GTA, яна ім, здаецца, яна ім не спадабалася, яны задалі дадатковыя нейкія удакладняючыя пытанні, і нібыта праз чарговыя 35 дзён, дзесьці ў сярэдзіне жніўня, здаецца, гэта ўжо будзе, я атрымаю нейкую больш канкрэтную інфармацыю па гэтым сваім кейсе. Вось, а да гэтай пары я і летнюю зараз распродаж прапусціў, таму што, ну, я, карацей, чакаю, як гэта ўсё, чым гэта ўсё закончыцца, і пакуль што гульні не купляю, але і часу гуляць у іх таксама, на жаль, няшмат, таму што трэба зарабляць грошы на зубы, каб вы маглі такое падумаць. У меня ёсць гісторыя, я ж зараз ездзіў дадому на 2 тыдні з дачкой. Разам жонка заставалася тут. Можно я зараблю маленькую ремарку, что мы тому и не могли нормально записать видик, потому что Виталь поехал до нас, а у нас, карацей, и он умоўно у вёсцы, и я у вёсцы, и у нас як у той песні один інтэрнэт на двоих. Так, была ідэя запісаць выязны відзік дзе-небудзь у палях засесці, але, на жаль, там таксама па часе надта мы, карацей, занятыя, па часе ніяк не атрымоўвалася сустрэцца. Ну так. Ну яшчэ гэтае надвор'е незразумелае, то 36, то сколько там 15 я бачыў у один дзень. То 10 палі печку. Ну так, такая ситуация. Так, нейкія дажджы жудасныя, навальніцы там нас з усіх бакоў накрывалі. Вось, карацей, ну і як звычайна бывае, я раз на год хаджу на прафесійную чыстку зубоў ад прафесіяналаў да стаматолагаў. У меня, пэўна, ёсць нейкая праблема са сліной, таму што я рэгулярна чышчу зубы, але у мяне то ці ж зашмат кальцыя у гэтай маёй сліне, ці што. Але раз на год мне трэба перыядычна рабіць вось гэтую прафесійную чыстку зубоў.
І я зрабіў такую чыстку ў Смаргоні, у стаматалагічнай клініцы, якая размяшчаецца ў нейкім старым інтэрнаце. Там такія дзверы, ведаеце, такія дзеравяныя дзверы, якія яшчэ на такіх спружынах, карацей, яны спружынах. Пад сраку могуць даць, калі ты не хутка не спрытна іх заскочыш у гэты праём. Так, вось. І я не ведаю, ты даўно быў якога-небудзь стаматолага ў Беларусі? Колькі каштуюць? У тым годзе. Колькі Я каштавалі быў паслугі? У тым годзе я не магу сказаць, таму што гэта былі крыху не Медыцынская тайна? Ну, не тое, каб не медыцынская тайна, тыпу свой доктар, можна так гаварыць? Ну, Ну, так што там это кошты яны напэўна не адрозніваюцца ад натуральных, таму мой досвед нерэлевантны у этом сэнсе. Ну, карацей, год таму у Мінску я зрабіў за 180 рублёў чыстку зубоў, і там нешта што пабжыкалі мне. Гэта дакладна дорага. Гэта дорага? Ну, я дакладна не 180 плаціў, нават за двух чалавек. Ты зараз пачуеш, колькі я ў Смаргоне заплаціў, ты увогуле асадак вывалішся. Ну, карацей, тады я, здаецца, заплаціў 180. Вось у мяне такі ўспамін. Прыкладна такая была цана, і мне таксама там штосьці 40 хвілін паўсюды пажукалі, это самае штось там выбілі, ты камень зубны. Змазалі зубы, зразумела, што там нейкімі палосачкамі такімі яшчэ штосьці там пашарвалі. Вось. А зараз я падумаў, што ну у Смаргоне дакладна не можа быць даражэй, чым у Мінску. Я такі, ну, з'езджу просто бліжэй, горад бліжэй, там 20 хвілін язды. Вось, але я дапусціў вялікую памылку навічка, які просто не спытаўся загадзя, колькі можа каштаваць гэтая працэдура, і калі ўжо ўсё было зроблена, я прыйшоў да касы расплачвацца, сказалі за 31 зуб яму, таму што 32 зуб я пару гадоў таму страціў, і мне назвалі суму 341 рубль 85 копеек. І у мяне вочы вось такія сталі, і мяне к мехам па галаве, і я як такі ягнятка, ну добра, заплачу, толькі давайте заплачу крэдыткай, таму што у мяне столькі наяўных грошай просто. Залатыя прымаеце? Можа вам тут падмесці? Ну, кшталту такого. Ну, і я нават не прыгледзеўся уважліва да раздрукоўкі, якую мне там далі, што мне, якія мне там паслугі аказалі па выніку. То бок я не зразумеў, чаму так дорага, і толькі ўжо абратна, ну, калі ехаў ужо назад за рулём, я сядзеў і праігрываў гэты дыялог свае паводзіны нанова у гэтай клініцы, і ўсё ўспамінаў, што трэба было зрабіць вось так, трэба было сказаць, якога хуя? Чаму так дорага? Вы тут што, пахуевалі ўсе ці што? І вось, карацей, гэта мяне пераследавала, ну, лічы, што наступныя 2 дні я ўсё не мог гэта пераварыць, перажыць, што толькі што аддаў. Біўся ў снах са стаматолагамі падушкай. Это жах. Вось, таму з гэтага ўсяго мараль для вас усіх. Загадзя пытайцеся пра тое, колькі можа каштаваць паслуга, на якую вы збіраецеся пайсці, таму што гэта можа для вас апынуцца вялікім здзіўленнем. Асабліва зараз у цяперашні. Мне падаецца, што агулам, ну, я не хачу нічога казаць кепскага пра дактароў, але тут у Польшы зараз адбываецца вялікі скандал, просто велічэзны скандал з дактарамі, таму што быў такі малады доктар, 28 гадоў яму, і ён вырашыў пайсці ў кіраўніцтва, тыпу міні-парламент аднаго мікрараёна Варшавы. Я не помню, як назваўся гэны, Урсынов ці Урсус, гэны мікрараён. А карацей, калі ты ідзеш у палітыку, ты мусіш скласці вось это асвядчэнне, як-то справаздачу сваіх прыбыткаў за мінулы год. Вось, і апынулася, як ты думаеш, колькі можа зарабляць доктар, які там лічы 2 гады толькі як выйшаў з
з універсітэту, скончыў нейкае навучанне, які не мае нейкай спецыяльнасці, ён не артапед, не хірург, не нейрахірург, а вось звычайны доктар, які там працуе на СОР. СОР гэта аддзел ратунковы, то бок хуткая дапамога вось у гэтым аддзеле. Як ты можаш сабе уявіць, колькі ён за год можа зарабіць такі доктар? Ну, конечно, калі ты як бы про гэта гаворыш, напэўна, вельмі вялікія лічбы. Ну, нават падумаць, не, ну колькі людзі там зарабляюць? Пару тысяч злотых, напэўна, на месяц зарабляецца там, напрыклад. Ну, сярэдняя 8 тысяч, медыянная 6 тысяч у Польшы. Ну, давай пашы. Ну, калі хутка, там можа надбаўкі. 8 будзем лічыць. 80, 90, крацей да 100 тысяч злотых атрымліваецца мак, ну, напэўна, павінен у год зарабіць. У год. Ну, гэта на год, на год. Ну, ён зарабіў 1 600 000 злотых. Гэта каля 440 тысяч еўра, ці штосьці такое. Просто 15 разоў. Так. Ну так. І атрымоўваецца, там атрымалася, што ў яго 3,5 тысячы гадзін, здаецца, адпрацавана за ўвесь гэты час. Ну і там атрымоўвалася, што карацей на месяц ці не 3,5 тысячы, нешта я памыляюся. Ну, карацей, там атрымоўваецца, што некаторыя дні ён працаваў агулам без этого, сам па 24 гадзіны, па 48 гадзін мог працаваць. Напэўна, сістэма прэмій, там іх, напэўна, забаронена, і яны вымушаны дакідваць гадзіны для таго, каб... Ну, у нас таксама працуюць, тыпу, няма прэмій, мы тады дамалюем рознымі, там, накідаем зверху за карыстаннем бібліятэкай. З таго, што я зразумеў, як уладкавана агулам гэтая сістэма у Польшы, тут з дактарамі нашмат часцей заключаюць кантракты як з B2B, то бок бізнес-то-бізнес, як з індывідуальнымі прадпрымальнікамі. І яны выстаўляюць там якую-небудзь таксу, типу, у гадзіну 100 баксаў у гадзіну, умоўна. У яго там атрымалася 1600 гэтых злотых, калі раздзяліць на 12, што ён у месяц зарабляў каля, сколькі, 120 тысяч злотых у месяц. То бок у яго такая 120 тысяч злотых, гэта прыкладна, ну, што 30-40 тысяч долараў. 40 тысяч долараў у месяц зарабляў. Доктар, у якога 2 гады лічы, што там якога-небудзь стажу звычайнага ёсць. Вось. І, ну, і зараз вакол гэтага вялікі скандал, там, што пачалі у сеціве карыстальнікі даставаць вось гэтыя асвячэнні маянтковыя іншых дактароў, якія таксама папёрліся ў палітыку. І там проста нейкія неверагодныя сумы, мільёнамі зарабляюць грошы гэтыя дактары. Але адна справа, калі б гэта была нейкая цалкам прыватная медыцына, яны цягнуць гэтыя грошы з НФЗ. НФЗ — это нарадовы фундуш здоров'я. Гэта я кожны месяц плачу прыкладна, зараз гэта $200, пазней гэта будзе $400 на месяц у вось гэты фонд, дзеля таго, каб у мяне быў доступ да гэтай бясплатнай медыцыны, якога доступу насамрэч у мяне ён на паперцы як бы ёсць, але калі табе штосьці спатрэбіцца, то да спецыяліста ты можаш запісацца там прыкладна праз некалькі месяцаў. Так мы хацелі дачку... Пердаляй. Ну так, типу, так. У нас было направленне хуткае для дачкі да спецыяліста, і хуткая, то бок цыта, гэта значыць тэрмінова прыняць, і максімум, што нам маглі прапанаваць у шпіталі, гэта тыпу праз 3 месяцы. Вось, вас прыме доктар. І ты вымушаны праз гэта ісці па выніку да спецыялістаў прыватна. Да, гэтыя спецыялісты прыватна карыстаюцца з шпітальнага вось гэтага абсталявання, якое фінансуецца з нарадовага фундуша здоров'я, то бок з маіх падаткаў. Гэтыя спецыялісты, яны бяруць у нас, вось аднойчы была праблема ў жонкі, мы хадзілі да доктара, і за візіт 10-хвілінны аддалі 400 злотых, ну гэта прыкладна там 110 баксаў прыватна. Яны тут грабуць бабкі проста несамавіта. З аднаго боку было б добра, калі б гэта ўсё яны толькі прыватна зараблялі, і каб у цябе была альтэрнатыва, і ты мог сапраўды атрымаць дапамогу і прыйсці да патрэбнага спецыяліста дзяржаўнага.
па вось гэтай сваёй страхоўцы, якую ты там плаціш 200, 300, 400 баксаў у месяц. Але гэта так, на жаль, не працуе, і кожны год тут скардзяцца на тое, што нарадовы фундуш здароўя ён моцна недафінансаваны, што трэба яшчэ вышэй падвышаць вось гэтыя складкі з людзей на медыцыну, а потым аказваецца, што вось такія дактары, якія могуць сябе запісаць у некалькі шпіталёў, нібыта яны там працуюць, могуць сабе накручваць нейкія неверагодныя стаўкі, яны выцягваюць з гэтай сістэмы проста мільёны злотых, ездзяць на Porsche Panamera і да цябе ставяцца як проста да чарговага гэтага 10-хвіліннага кліента, за якога яны там атрымаюць свае 100 баксаў. Ну, карацей, такая вялікі скандал. Цікава, чым ён па выніку закончыцца, таму што дактары, у іх тут ёсць такая цікавая сістэма. Начальная ізба лекарска, гэта штосьці кшталту гільдыі доктарскай, ведаеш, як у Скайрыме гільдыя вароў, кого там яшчэ ёсць. Ну, вось, штосьці прыкладна такое самае, і гэтая начальная ізба лекарска, яна у тым ліку займаецца тым, што выдае абмежаванні на тое, колькі спецыялістаў можа быць падрыхтавана ва ўсіх універсітэтах медычных у Польшчы за 1 год. Ну, то бок яны абмяжоўваюць як-то прапанову тым, што вельмі мала спецыялістаў па выніку заканчваюць медыцынскія гэтыя курсы, медыцынскія універсітэты. Ну і з другога боку яны вось такім чынам абараняюць інтарэсы сваіх чальцоў, абяцаюць, што там будуць нейкія страйкі устраиваць, калі будуць ім нейкім чынам мешаць зарабляць гэтыя мільёны злотых, і ўсё скардзіцца, што калі вы пойдзеце там штосьці зрабіць з нашымі заробкамі, то мы просто выйдзем куды-небудзь на захад, у Швейцарыю, у Германію. Але праблема ў тым, што ні ў Швейцарыі, ні ў Германіі такіх заробкаў з такімі вось чыстымі на рукі ніколі ніхто не атрымае. Вось гэта такая паталогія, што адбываецца ў Польшчы з медыцынай. Гэта, конечно, тое, што з чым ты сутыкаешся, калі тут пачынаеш доўгі час жыць і заўважаць. Але агулам, конечно, такой цікавы кірунак прыняла ў нас з сабой размова. Бачыць медыцыны, пару дактароў у нашым узросце ўжо толькі вітаецца. Нашы вялікаўзроставыя гледачы таксама з зацікаўленасцю слухалі. Нас цікавіць. Ну так, у нас ёсць волачы. У нас ёсць гледачы, слухачы з Польшчы, таму я думаю, што ім таксама будзе гэта цікава штосьці такое пачуць. Вось, каб не быць галаслоўным, што гэта я нібыта штосьці выдумляю, вось гэты Кацпчык, вось гэты пан з Porsche Panamera і заробкам 1,5 мільёна злотых, ён яшчэ хацеў стаць карацей, вёў перамовы пра тое, каб у шпіталі аддзел ратунковы, вось гэты хуткую дапамогу ўзначаліць у Мінску-Мазавецкім, і ён там сабе выбіваў стаўку 400-450 злотых на гадзіны за гадзіну, то бок это каля 120-130, здаецца, не, 127 бліжэй, ўсё ж такі да 120 долараў на гадзіну. Ну, а потым табе нават не абавязкова гэтыя гадзіны адрабляць, таму што як у выпадку з ім, чаму гэтая агулам так раскруцілася тэма, таму што ён пайшоў яшчэ ў палітыку, і ў часы, калі ён мусіў быць на дэжурах у вось гэтай хуткай дапамозе, яго бачылі на тэлебачанні, ён там у нейкіх палітычных акцыях удзельнічаў. Ну і гэты чалавек, ён з кіруючай цяпер партыі платформа абыватэльска, кааліцыя абыватэльска, і для іх гэта такі моцны удар па агулам па іх рэпутацыі. Безумоўна, таму што хутчэй за ўсё, калі яны лідары, то яны значыць папулісты, а калі яны папулісты, то тэма танная медыцына, медыцына ў кожны дом, это знакаміты папулісткі. Это самае, тому я думаю, для іх гэта будзе удар менавіта такі рэпутацыйны. А як так, сапраўды, як гэта мы кінуліся ў польскую палітыку? Як мы да гэтага дайшлі? Да, відзікі прымае нечаканыя кірункі. Так.
відзік палітычны. Палітыковы, як ён правильно па-польску. Да, что можно сказать? Мы уже колькі записываемся? Слухай, 44 хвіліны, можа ўжо самы час перайсці да нейкіх больш актуальных навінаў. За час нашай адсутнасці, пакуль не было відзіка, здарылася дзве такія важныя тэмы у гульнявой індустрыі, якія трэба закрануць. Па-першае, ува ўсю моц стартавала вось гэтая рэструктурызацыя, перазагрузка бізнесу Xbox, які нам Аша Шарма абяцала некалькі тыдняў таму. І Microsoft пачала звальняць тысячамі людзей, і значную частку з гэтых людзей, з гэтых скарачэнняў яны прыпалі якраз такі на падраздзяленне Xbox. З таго, што ўжо дакладна вядома, такія студыі як Double Fine і Compulsion Games, якія зрабілі псіханаўтаў і Souls of Midnight, здаецца, Compulsion Games рабіла. З імі развярталіся, яны сталі незалежнымі, гэтым студыям вярнулі іх інтэлектуальную ўласнасць, то бок яны змогуць распараджацца сваімі гульнямі, як яны захочуць, зрабіць з іх што захочуць. Гэта для гэтых студый насамрэч найбольш такі спрыяючы варыянт. Іх не проста зачынілі, а уласнасць там Microsoft пакінула сабе, каб яна проста ляжала ў архівах. А вось яны змогуць штосьці, прынамсі, паспрабаваць зрабіць яшчэ. Незалежнымі студыі сталі не таму, што Microsoft насамрэч такія добрыя. Microsoft трэба было ўсё ж такі нейкім чынам вось гэтую негатыў вакол усіх гэтых звальненняў, разбурэння Xbox студый нейкім чынам скрасіць, і таму іх просто самыя няважныя, скажем так, нейкія студыі, іх просто адпусцілі ў незалежнае плаванне, але для гэтых студый гэта азначае, што яны цяпер мусяць дзесьці шукаць фінансаванне, таму што я не думаю, што ў іх шмат магчымасцяў, каб на працягу доўгага часу вось так незалежна штосьці сфінансаваць, то бок у іх няма нейкай значнай фінансавай падушкі, якая дасць ім доўгі час без выдаўца пражыць. Што тычыцца іншых студый, Ninja Theory, стваральнікі Hellblade, Senua Saga, і Undead Labs, стваральнікі State of Decay, гэта такі выжывач пра замбякоў. І State of Decay 3 і новую Hellblade паказвалі на нядаўняй канферэнцыі Xbox, што гэтыя гульні ў распрацоўцы. Гэтыя студыі будуць прадамныя разам з гэтымі гульнямі і з захаваннем фінансавання для выпуску гэтых гульняў. То бок некаторы час яшчэ Microsoft будзе укладвацца ў фінансаванне гэтых гульняў на нейкі пераходны перыяд, я так разумею, пакуль студыі афіцыйна не будуць прынятыя новымі пакупнікамі. І што тычыцца Senua і State of Decay 3, то яны хутчэй за ўсё выпадуць з Game Pass ростера, яны ўжо не выйдуць у Game Pass'е, таму што новым уладальнікам хутчэй за ўсё гэта будзе проста невыгадна, таму што Game Pass, не сказаць, каб надта вялікія фінансавыя бенефіты табе прыносіў, а вось па тваіх продажах ён б'е даволі значна. Вось, таксама пакуль афіцыйна пра гэта не казалася, таму што Arkane студыі, якая займаецца непасрэдна Блэйдам, гульнёй па Блэйду, яна размешчана ў Францыі, і там просто так адным днём ты не можаш звальняць людзей. Там ёсць і прафсаюзы, там ёсць заканадаўства, якое абараняе працаўнікоў, але французская Arkane, яна таксама хутчэй за ўсё будзе зачынена, і Блэйд, гульня марвелаўская, яна таксама хутчэй за ўсё будзе зачынена, яе не будуць дарабліваць, таму што казалі, што там ужо было шмат перапрацовак, там ужо было шмат дапрацовак, і там карацей выйшлі ўжо за нейкія бюджэты першапачатковыя, і больш у яе ўкладвацца не хочуць. Вось, але што галоўнае для мяне, я думаю, і для такой больш шырокай гульнявой аўдыторыі, гэта якраз такі тое, што Microsoft нарабіла у выпадку з Bethesda, з id Software і з Obsidian'амі тымі ж. Там таксама было шмат скарачэнняў. Самае галоўнае, гэта нанеслі удар па id Software. Дзесьці вось тут мы пісалі пра гэта, калі, канешне, знойдзем.
І там я пісаў, што па сутнасці id Software, стваральнікі Doom, студыю фактычна знішчылі, таму што з 185 чалавек, якія там працавалі на прыкладна 2 тыдні таму, 136 чалавек былі звольненыя. Гэта, не ведаю, 75% прыкладна, магчыма, штата. Магчыма, крыху менш. Самае непрыемнае, што у id Software ёсць свой рухавік ID Tech, з дапамогай якога яны стваралі Doom, і дзякуючы якому Doom заўсёды выглядаў такім аптымізаваным, карацей, добра зробленай тэхнічна гульнёй. Шмат спецыялістаў, якія працавалі над гэтым рухавіком, яны таксама былі звольненыя, і у індустрыі былыя распрацоўшчыкі таксама пісалі, што гэта дзесяцігоддзі нейкага досведу, дзесяцігоддзі ведаў, якія проста былі сцёртыя са студыі, і аднавіць гэтыя веды будзе цяжкавата. Нібыта id Software, потым і Том Уоррен, такі зліўны бачок Microsoft, якому скідваюць нейкія такую інфармацыю, калі хочуць падзяліцца ёй нібыта як чуткамі з шырокай аўдыторыяй. Яны кажуць, што насамрэч не ўсё так кепска, звольнілі 136 чалавек, але яны, прынамсі, ні на што не ўплывалі, гэтыя людзі, яны нічым не займаліся. Зараз у студыі засталася тая ж колькасць людзей, якая была на момант, калі рабілі Doom 2016 года, 10 гадоў таму, і такім чынам усё добра, усё працягвае працаваць як і раней, і думы будуць выходзіць раней, але ходзяць чуткі, што Microsoft проста як, ведаеш, свіня ці слон у пасуднай лаўцы, ці яшчэ што, яны проста не разумелі, што яны рабілі, калі звальнялі з id Software, наколькі моцна яны нанеслі удар па гульнявой індустрыі і па самабытнасці гэтай студыі. Ёсць чуткі, што id Software будзе пераходзіць для стварэння наступных сваіх гульняў на рухавік Unreal Engine, але і агулам будзе ператварацца ў такую студыю падтрымкі, якая будзе на падхопе рабіць нейкія тэхнічныя работы для іншых студый, для тых жа Machine Games, якія зараз робяць Wolfenstein. Але праблема ў тым, што яны хутчэй за ўсё рабілі Wolfenstein якраз такі на гэтым ID Tech, таму чэсна, пакуль што ні чарта не зразумела, як гэта ўсё будзе выглядаць, як гэта ўсё будзе працаваць. Вось, у індустрыі гэта ўсё прынялі, зразумела, з такім вялікім расчараваннем, з тым, што адбываецца, і прыпомнілі Microsoft усе яе вось гэтыя словы прыўзнятыя, узнёслыя пра тое, што вось гэтыя студыі становяцца нашай часткай, мы будзем інвеставаць у іх, каб яны там выпускалі свае найлепшыя гульні, распрацоўшчыкам больш няма пра што хвалявацца, яны могуць проста займацца творчасцю і ўсё такое. Але па выніку карпарацыя гэта заўсёды застаецца карпарацыяй, якая в першую чаргу характарызуецца не эфектыўным менеджментам, які не разумее гульнявую індустрыю, а ў другую чаргу характарызуецца нейкім такім неэфектыўным выдаваннем грошай, што потым вядзе да закрыцця студый, аптымізацыі расходаў і спробах дабіцца той эфектыўнасці, ужо звальняючы людзей, звальняючы кадры, якія добра ведалі сваю працу, і па сутнасці знішчаючы вялікую частку гульнявой індустрыі, гульнявой гісторыі вось такімі сваімі рухамі. Вось таму Microsoft смактаць, спадзяюся, што калісьці гэтая кантора таксама знікне з мапы свету, як і тыя студыі, якія яна збіраецца пазакрываць. Вось, Microsoft больш ніколі не давяраем. Мяне адносіны да Xbox і да Microsoft моцна змяніліся ў той момант, калі яны ўпершыню прадэманстравалі свой сапраўдны твар і закрылі студыю Tango Gameworks ці Frameworks, Tango Gameworks, здаецца, яна назвалася, якія зрабілі гульню
успомніць, як яна называецца. Вось гэта рытм гульня, дзе там з музыкай звязана. Hi-Fi Rush. Так, Hi-Fi Rush, усё правильно. Вось, закрылі, па-першае, яны яе агулам без ніякага маркетынгу выкінулі на рынок, яе анансавалі, і ў той жа момант яна стала даступная падчас нейкай канферэнцыі Xbox-аўскай. Вось, і потым яны яшчэ былі расчараваныя, што такія кепскія продажы ў гульні, яна таксама выйшла, здаецца, ў геймпасе. Ну і потым студыю закрылі, а па выніку потым, здаецца, ўсё ж такі не закрылі, а прадалі, і Hi-Fi Rush аддалі. Але стала зразумела ў гэты момант, што кіраўніцтва Microsoft агулам не разумее, што яно робіць, чым займаецца, і там людзі без мазгоў. Ну і вось усе гэтыя наступныя рухі, якія зараз робіць Microsoft апошнія некалькі гадоў, яны сапраўды гэта дэманструюць, што гэта паталогія, гэта разбуральная для індустрыі моц. Я спадзяюся, што аднойчы геймпас таксама зачыніцца. Ён можа быць карысным для невялікай колькасці геймераў і аглядальнікаў гульнявых, але агулам для індустрыі яна такая нясе разбуральную тэндэнцыю. Вось, гэта з таго, што я хацеў паскардзіць. Я бараню правы геймераў, і мы, геймеры, любім гуляць у гульні бясплатна. Амаль. І мне геймпад падабаецца. Хаця апошнім часам нешта там мала цікавага дадаюць, нека адно гаўно. Ну, зразумела, таму што грошай няма. Зараз на яго будуць таксама будуць эканоміць. Там хадзілі чуткі пра тое, што будуць скарачаць выдаткі на дадаванне гульняў ад трэціх распрацоўшчыкаў. То бок, бліжэйшым часам я думаю, што яшчэ нейкія кантракты там закрыюцца, якія былі ў працы апошнія там месяцы, пэўна. Але далей разнастайнасць геймпаса, яна хутчэй за ўсё памене. Ужо будзе не так цікава, не такія цікавыя навінкі там будуць з'яўляцца, і нават індюшаць не такая цікавая. Ну так, я зараз, напрыклад, гляджу 2, 4, 6, 8, 9 недавно доданых. З іх гэта Call of Duty Black Ops 6, это старая. Что, Backshot Roulette, ну, это гульня, ну, як бы, тоже інді ўжо гадоў колькі. Анімэ нейкае, штукі 4. Нейкі спартыўны сімулятор. Карацей, такое, так, нічога. Для нармальных дарослых геймераў нічога няма. Гэта мы, вядома, ўсё асуджаем. Асуджаем, безумоўна, ва ўсім гэтым асуджаем, ну, тое, што сур'ёзныя арганізацыі, сур'ёзныя канторы, якія паспадзяваліся на адны ўмовы, потым атрымалі іншыя ўмовы, іх потым ішлі выганяць без нічога, то бок увесь гэты час яны маглі ствараць сваю уласную там, ну, свой менеджмент, прадаваць свае гульні, зарабляць грошы і працаваць далей. Яны, тыпу, умоўна, там аддалі ўсю гэтую частку Microsoft сказал, все будзе окей, ребята, вы будете рабіць, мы будем зарабляць кэш, and усе будуць very happy. А по факте их зараз просто выкинут, скажут, ну, ребята, разбирайтесь сами со своими проблемами. Про ID Software питание, там и правильно, ID ці ID, до речі. Ну, я зову то так, то сяк. Ну, і там правильно, там я просто памятаю, что мне нехто ит, напэўна, гэта мне нехто нават выпраўляў, что оно не так читается, что это некий ліст. Ну так, потому что яно не з вялікай літары, як ID звычайно пишется, а id, то бок з маленьких літар. Там, здаецца, і читаецца, так. Widget DLC выходзіць хутка, да, ну яны прэзентавалі DLC, да. А яно не выйшла? Doom. Здаецца, выйшла. The Dark Age. О, ну, можа, я мог пропустить, можа, і выйшла. Я памятаю, што я глядзеў пра яго, але мне здаецца, там нават даты яшчэ не было. Але я мог, конечно, памыляцца. Вось, ну, факт, што працэс ідзе. І я бачу, што будуць рэзаць усіх, хто не зганяты Fallout'ам ці апошнім Elder Scrolls. Всё. Усе астатнія, тыпу, пойдуць пад нож. І вось, бачыце, нават не пашкадавалі стваральнікаў Дума, прычым, што Doom, ну, хто можа сказаць, што Doom не паспяховы. Той же самы і Eternal, і Dark Age. Я думаю, што Dark Age нават, ну, зліка, конечно, выйшла і ў Game Pass, яна, думаю, прадалася няблага.
гэта вельмі кайфовая гульня. Я пагуляў з вялікім задавальненнем у Dark Age. Так што я думаю, што яны неяк занадта псіханулі. З паляча ўжо сяклі, можа нават і не разбіраючыся сапраўды. У тым сэнсе, што, канешне, разумею, што там у іх, напрыклад, трэба скараціць, і яны такі, давайте шукаць менш прыбытковае, ці што. Можа, просто думаеш, за Dark Age паказаў, можа, там не супер-пупер, як яны чакалі, яны такі, значыць, галоўна. Але ж гэта Doom, халера. Можна так з Думом. Праблема... можа быць, праблема ў тым, кіраўніцтва ў тым, што яны не разумеюць кантэкст. То бок, не абавязкова ж секундная вось гэта ў гэты момант нейкі прыбытак ад канкрэтнай гульні. Гэта ж трэба разумець кантэкст серыі, разумець кантэкст людзей, якія вакол гэтай гульні, і аматары, якія і выраслі на гэтых гульнях і працягваюць гуляць, і калі выйдзе новы Doom, яны таксама будуць яго падтрымліваць, таму што гэта кантэкст, які вялікі ў гэтай гульні. У серыі, у прынцыпе. А новая DLC так сапраўды выйшла 7 ліпеня. І там вельмі пазітыўныя ў яго адзнакі, 88% на Steam, таму калі вы яшчэ не, яны DLC дарабілі і такі, ўсё, давай пока. Можна развітвацца. Так, можна просто выгнаць хранолеён людзей. Неяк занадта. Як бы... Блин, а чаму так шмат? Это ж не студыйка, якая, разумею, там ёсць 2 чалавека, яны гуляюць, робяць якую-нибудь індюшку, яны могуць выгнаць, умоўна, там 5 чалавек, і неяк пераразмеркаваць. А тут юкрык, там 100 з нечым. Колькі сказаў? Звольнілі 100 з нечым? 136, здаецца. Гэта за дохрена. Это ж не проект, які робіцца на каленцах, это ж не гульня, якая робіцца ў 3 чалавекі. Это ж трэба разумець это ўсё. Звальнялі ж у тым ліку і тэхнічных спецыялістаў, то бок усякія непасрэдна з ведамі пра тое, як рабіць гэтыя гульні. Карацей, для мяне гэта такая вялікая... Я разумею, калі можна уціснуць аддзел маркетынгу, таму што, сапраўды, там, калі у вас 5 мастакі, не это сам, калі ласка, не трэба, не даруйце мне. Я ў тым сэнсе, што, можна неяк размеркаваць працы на іншых, нешта такое, тыпу. А калі людзі, якія канкрэтна адказваюць саму гульню, гэта... Ці у іх проста няма плану на будучыню, на будучы Doom. Можа, яны прадставілі план, які нікога не задаволіў, можна сказаць, наступная гульня мы зможам зарабіць, там, напрыклад, праз 5 гадоў, і такі, давай. Не, здаецца, тут, канешне, цяжка верыць потым ва ўсе гэтыя заявы, якія зараз робяць і SMM, і Software, і агулам SMM усялякія, і Аша Шарма з Xbox, таму што яны зараз па максімуму спрабуюць адмыць сваю рэпутацыю ад таго, што яны зрабілі. То бок, сярод геймераў у іх зараз, яны як гаўняшкі, карацей. Яны спрабуюць усялякім чынам даказаць, што ўсё добра, вось нам гэтых людзей, што засталіся... У нас была такая самая колькасць людзей і ў 16-м годзе, і мы зараз робім агулам новы Doom, таму тут ніякай праблемы. Гэтыя 136 чалавек, яны нам і патрэбныя не былі, это былі дармаеды. Сядзелі, пасьянцы разганяць. Так яны, конечно, не казалі. Але агулам гэта... Я думаю, што яны гэта... Так, яны так, напэўна... Я упэўнены, што у кожнай студыі вялікай ёсць пэўны адсотак, які можна ўтрэсці. Усохнуць. Кампаніі можна усохнуць. Я ўпэўнены. Гэта 100%. Тым больш, калі былі, і то праўда, то бок у гэтых ва ўсіх гісторыях ёсць частка праўды, што былі гады, калі кампаніі раслі, можа быць, занадта раслі, можа быць, не трэба было столькі людзей набіраць. Але зараз гэта вельмі проста неяк стрэсава ўсё выглядае, такая шокавая тэрапія, так? Шокавая эканомія, калі проста разам усё гэта выганяюць, адразаюць цэлымі часткамі, і, магчыма, гэта проста трэба было рабіць неяк па-іншаму. Але ж, нам, як геймерам, конечно, гэта бачыцца, калі моцна не паглыбляцца і не ведаць, хто там сапраўды праў, як яно насамрэч усё было, мы глядзім збоку, мы разумеем, нейкае гаўно. Яно выглядае як гаўнявая гісторыя, асабліва калі шчыра паклаўшы руку на сэрца, калі гэта адбываецца з нейкімі ноунеймамі, я такі, ёк іх май. Яны там,
тут 10 гэтых выгналі, яны разбегліся, стварылі яшчэ 3 студыі. 3 там, яны будуць працягваць рабіць. Але калі вось такое адбываецца з буйнымі студыямі і іх будучыя праекты ставяцца пад сумнеў, тады, канешне, это вылікае пытанне. Але шчыра вось за каго крыўдна, але не спачуваю, але не ад усяго сэрца. Это за Obsidian. Потому что калі пайшла чутка, што праз гэта быў скасаваны другі Авовід, я такі. А ён агулам быў? То бок у планах? Сур'ёзна? Так. То бок яны думалі, што можа проста это недоацэненны ізумруд ляжаў. Мы просто яшчэ, магчыма, супольнасць не была гатовая да настолькі высокага твора. Вось я просто это я не скажу, што я прачытаў гэту навіну, але убачыў такі тыпу загаловак асноўны, што нібы праз гэта скасаваўся другі Авовід. Я такі чуть-чуть дзякую Богу. Но гэтых дармаедаў я бы разагнаў. Не ўсіх, але частку. Асабліва, я кажу, дызайнераў, якія адказвалі за ўсё то, што там нарабілі. Вось, а ўсё астатняе за id Software, канешне, непрыемна, таму што рабілі яны добра. То бок ніякіх пытанняў. Апошнія думы, ніякіх пытанняў. Dark Age кайфова прайшоў, каго ёсць магчымасць, хто любіць што зайдзіце, пагуляйце. Кайфанёце, мне здаецца, вельмі добра атрымалася. А мне здаецца, мне хутчэй за ўсё не зойдзе, таму што мне другі спадабаўся дом. А вось другі? Ну так. Ты маеш на ўвазе той 90-х? Не, маю на ўвазе вось гэты. Як ён называўся? Так, дом Eternal. Мне спадабаўся. Вось все кажуць гаўно для людзей без густа, а мне спадабалася. А мне не смешна, а мужикам на заводзе. Ён такі вертыкальны, даволі хуценькі, нейкі дынамічны быў. А вось гэты, я так разумею, Dark Age, ён такі больш павольны. А ніхрена не павольны. Ён такі ж дынамічны, просто ён не вертыкальны, ён гарызантальны. Там для дынамічнасці, акрамя стрэлаў, там дадалі шчыт, і там ты дадалі магчымасці рабіць шыфціцца, кідацца наперад са шчытом. Для там класнае, яно з аднаго боку выглядае вельмі казуальна, неяк кансольна ўзаемадзеянне, што вось ёсць шчыт, і, напрыклад, вораг у цябе страляе нейкімі згусткамі энергіі, і гэтыя згусткі энергіі маюць розныя колеры, там чырвоны і зялёны. Напрыклад, для цябе такі магічны удар з 3 шарыкаў, 2 з іх чырвоны, 1 зялёны. І калі ты гэтым шчытом станеш роўна там, дзе ляціць зялёны, то ён адбіваецца назад у ворага. Яно выглядае крыху казуальна, але яно надае моцна энергетыкі баёўкі, таму што мала того, што ты просто бегаеш, страляеш і ухіляешся. Яшчэ і бегаеш, каб яшчэ і адбіць гэты зялёны шарык назад у ворага, таму што наносіць вялікае пашкоджанне. І тэмп гульні ад гэтага адразу павялічваецца. Там шмат такіх вось дробных нейкіх зачэпак гульнявых для того, каб ты просто ніколі не стаяў на месцы. Кажуць, яна павольная, павольная просто таму, што ты не вертыкальна ўверх на 3 паверхі, з 3 на другі, з другога на першы скочыш, каб па табе не трапілі. А больш прасторы. Мне спадабалася. То бок па экшэне я нічога не згубіў. Драйвова, музон драйвовы, бойкі моцныя, ставіш больш, конечно, узровень складанасці трэба ставіць не дзіцячы. І тады ўвогуле там апошнія валасы ад складанасці пасівеюць і павыпадаюць. У мяне пытанняў да і не было. То бок назваць я нейкі казуальны, просты, нецікавы, павольны, і мяне язык дакладна не павернецца. Вось, так што раю і лічу, што вельмі няблага кампанія, распрацоўшчыкі папрацавалі над думам. Добра, будзем чакаць, калі мне вернуць грошы за гульні, і тады пабягу волосы назад. Я бы, конечно, сказал тебе взять геймпас, але что ты зусім... Не больш не доллара. З Microsoft некай. Так, хай смокчыць дупу. Это самое. Давайте про тое, што Sony адмаўляецца ад дыскаў, ужо даволі такая стрэланая, нас зразумела, што больш за 2 тыдні прайшло. Я пра яе падрыхтую асобны матэрыял, ён у мяне ўжо амаль гатовы, частка напісаная, і я хочу крыху там
глыбей на гэтым засяродзіцца, каб не ў такім фармаце, про які мы зараз кажам. Только можа, калі ў цябе былі якія думкі на гэты конт, ты хацеў што-небудзь? Ну, таму што мы геймеры ПКшныя, мы ўжо даўно прызвычаіліся, што ўсё ў нас праз лічбу, а калі з лічбай узнікнуць нейкія праблемы, заўсёды ёсць зялёны магазин, дзе ўсе гульні з усяго свету, з усіх эпох і бясплатна, толькі плаці за інтэрнэт. Ведаеш што, я бы ўсё ж такі, калі мы пра тэму дыскаў, гульняў на дысках, і гэта, вядома, пацягнула за сабой пытанне пра маёмасць, так, гульні, уласнасць гульні, што ты не валодаеш гэтай гульнёй, і умоўна там дзяды адразу вспомнілі, вось, у мяне быў дыск, і я мог на гэтым дыску у любы момант офлайн сабе гульню паставіць і гуляць. Для мяне гэта не супер прынцыпова, і я не прям такі, што вось я купіў гульню, я хачу ёй валодаць. Я такі, тыпу, як ёсць, так ёсць. Я да сітуацыі спакайна стаўлюся. Пасіянарый гэта называецца? Магчыма. Стоік, можа. Стоік? Можа, толік? Столік? Карацей. Але крышачку мяне гэта натхніла, і я ўсё ж такі паглядзеў у бок Гога. Бок у мяне ўжо пачалі з'яўляцца думкі, я не прынцыповы, але Гог, ён жа дае табе магчымасць як бы па сутнасці мець гульню. То бок у іх ёсць гульні, якія як бы, па сутнасці табе перадаюцца, ты можаш іх потым сам сабе ставіць. Нават калі там, як я разумею, вы можете мяне выправіць, таму што я вельмі паверхнева ведаю пра Гог, я ім ніколі не карыстаўся, але наколькі я магу зразумець, то бок гульні, якія ты набываеш у Гог, нейкую пэўную частку гэтых гульняў, ты можаш потым, ты просто іх сабе на комп можаш просто захаваць, і яны могуць просто ў цябе працаваць як твае. Яны захоўваюцца ў цябе як інсталеры, то бок ты можаш сабе на комп захаваць, а потым яшчэ запекчы на дыск праз праграму Burning ROM, і карацей будзе ў цябе. Я не ведаю, наколькі это з усімі гульнямі это працуе, якія на Гог дадаць. Яны ўсе без DRM як-то абароны. Вось, у мяне ёсць конто. Я зараз, дарэчы, хачу праверыць гэта ўсё. Так вось, у меня просто гэта натхніла крышачку. Я не скажу, што я прям такі адразу трэба толькі так. Але ў мяне з'явіліся думкі, а можа нейкія гульні купляць на Гог, тым самым, па-першае, мы падтрымліваем Гог і падтрымліваем ідэю таго, што гульні могуць быць вашай уласнасцю. І падтрымаць, і можа сапраўды ёсць логіка ў тым, каб некаторыя гульні мець у сябе. Так, адзін я адразу такі, а ёсць на Гог ачыўкі? Steam падсадзіў мяне, мне трэба ачыўкі. Так. Я павінен іх мець не толькі на Steam, а каб і гуляў потым. Будзе ядерная вайна, канец свету, я буду адзін сядзець на хутары, сям'ёй буду гуляць свае гульні, буду атрымліваць ачыўкі офлайн, таму што інтэрнэта ўжо не будзе. А ў мяне на камп'ютары будуць гульні. Наколькі я памятаю, пару гадоў таму яны выпусцілі Go Galaxy, гэта такі умоўна лончер, карацей, дзе не толькі гульні з Гога ты можаш дабавіць, а можаш ты і гульні з свайго стыма, і ў цябе будзе такое адно месца, з якога ты зможаш усе гэтыя гульні запускаць умоўна і бачыць па іх нейкую статыстыку. То бок, калі так, дарэчы, зусім нядаўна зарабіў Xbox са сваім Game Pass, там таксама дадалі, я паняцця не маю навошта. Я просто скажу, што я дагэтуль не разумею, нахрена мне гэта. То бок, у мяне я открываю эту праграму Xbox, Game Pass, у мяне просто злева вісяць усе іконкі гульняў у мяне, якія усталяваны, стімовскіх, якіх няма на Game Pass, і ўсё. Навошта? Што, вы думаеце, я буду праз іх запускаць Steam у гульню? Гэта некая фігня. Для мяне гэта на 100% беспантовая навінка, якую яны прэзентавалі, што вау, вось, тут супер-пупер лаунчер, праз які вы можете кіраваць усім у сваім жыцці, ледзь не адключаць святло ў туалеце. Я такі, ребята, не дурыце галаву. Давайте лепш бесплатныя гульні яшчэ болей, а не тое, што ўсё астатняе мяне больш не цікавіць. Статыстыка гульнявая ёсць, але, здаецца, ачывак няма.
Ну, карацей, падсадзіў нас Габен на гэтую іглу Мгм. ачывак. І ўсё, цяпер Морквачку. мы нават гатовыя ахвяраваць уласнасцю гульняў дзеля таго, каб проста атрымліваць ачыўкі. Ну, мы на ПК больш незалежныя ад стыма, насамрэч. То бок, калі са стымом штосьці зробіцца, ну, я просто пайду піраціць. Калі Габен памрэ ці з'ездзіць з глузду і пачне там вырабляць штосьці неадэкватнае, то, ну, заўсёды ёсць трекеры, дзе ва ўсё гэта можна будзе гуляць збольшага. Ну, мы, Ну, конечно же, осуждаем. Так. Вот это я яшчэ хацеў пра гэта сказаць. Я таму што ўсё, я это просто хацеў сказаць, што вось мне зацікавіла, я такі больш стаў паглядаць у гэты бок. Не супер там прынцыповыя нейкія матулін рэвалюцыянер, тыпу ўсё, не карпорацыя, смакчыце бэбру, я буду гуляць толькі у гульні, якія я магу спампаваць. Не, ну але ж у гэты бок паглядзець, я лічу, варта. Нават каб можна сваю калекцыю нейкую стварыць на SSD-шніку. Можа быць. Сябе, як для дзеда. У мяне так, больш што, па гэтай тэме няма, можаш ты так перахопліваць мікрафон. Перахопліваць так, я хацеў пра шыі ў гульнях. Вось. Значит, ёсць такі нейкі там партальчык гульнявы, ён там робіць розныя пытанкі сярод геймераў і зрабіў ён цікавую пытанку наконт шыі ў гульнях і наколькі насамрэч шыі ў гульні, ну, такая вот ярлычок рэклама таго, што ў гульні ёсць нешта створанае з выкарыстаннем шыі, наколькі гэта насамрэч уплывае на геймераў, на нашы жаданні набыць гэту гульню і на прынцыпе на тое, як мы ўспрымаем гэту гульню. Вось. У гэтай пытанцы, пра якой зараз буду гаварыць, удзельнічала 4000 геймераў, але трэба зрабіць адну важную рэмарачку, што гэтыя геймеры, яны апантаныя, можна так сказаць. Гэта не зрэз сярэднестатыстычнага геймера, самага звычайнага, а такія ўжо якія больш разбіраюцца ў той ж самай індустрыі, якія могуць адрозніць Ubisoft там ад не Ubisoft, ну, гэта ўсё. То бок не самыя простыя. І гэта такая вот важная рэмарачка. Значыцца, вось гэты гульнявы сервіс, ён зрабіў гэтую пытанку, і было асноўнае пытанне было ў чым, што ў Steam існуе такі абавязак для распрацоўшчыкаў, што яны павінны абазначаць тое, што ў гульню дададзены штучны інтэлект. І наколькі гэта, менавіта гэта эмблемачка, наколькі гэта інфармацыя менавіта ў Steam на старонцы у краме можа паўплываць на вас. Значит, асноўнае пытанне, ну, наколькі вось гэта увогуле адзнака таго, што у гульні прысутнічае шыі, можа на вас паўплываць. Значит, 43% чалавек, у прынцыпе, сказалі, што на іх гэта ўвогуле, ну, яны ніякіх праблем з гэтым не маюць. 26 займаюць нейтральную пазіцыю. То бок, у прынцыпе, таксама, як бы, да лямпачкі. Ну і каля 30% ставяцца да гэтага негатыўна, але пад негатыўна трэба зразумець, што толькі 8% з тых, хто прагаласаваў, яны не будуць купляць гульню. То бок яны катэгарычна кажуць пра тое, што ўсё, калі у гульні ёсць шыі, я тады так дакладна купляць не буду. Астатнія атрымліваюцца там недзе 23%. Яны сказалі, што нам гэта не падабаецца, але магчыма яны ўсё ж такі купяць. Так што можна сказаць, што амаль 70% у прынцыпе не парацца наконт наяўнасці шыі ў гульнях. Гэта я лічу важна, таму што калі рабіць зрэз па інфармацыі, ось читаеш інтэрнэт, і там як людзі рэагуюць, нібы ад слова шыі увесь інтэрнэт выбухае. А па факце нават, аказваецца, што на той жа пытанцы, што 70% людзей, у прынцыпе, да лямпачкі. Яны так рэагуюць, ёсць і ёсць. І трэба, што я адзначыў ад самага пачатку, што гэта апантаныя геймеры. Бок людзі, якія шараць, разбіраюцца, чытаюць навіны і маюць свае меркаванні на гэты конт.
А што калі мы будзем гаварыць пра звычайных геймераў, якія гуляюць у гульні там раз 2-3 разы на год, умоўна, вось тыя самыя хто гуляе ў фіфу, хто купляе сабе кансольку, запускае, каб пагуляць толькі ў які-небудзь там Call of Duty новую частку, наколькі іх будзе хваляваць наяўнасць шыі мадэлі ў гульні, я думаю, што іх яна будзе хваляваць яшчэ меней, чым тых, хто ўдзельнічаў у гэтай апытанцы. Вось. Ну, дзеля справядлівасці трэба зразумець, што вось гэта пытанка, што гаворка ішла менавіта пра пазнаку штучнага інтэлекта вось на старонцы Steam і яе ўплыў. Бо можа быць больш нейкі ўплывовыя моманты, як, напрыклад, нейкі хайп вакол, ну, вось чалавек проста недзе даведаўся пра гульню, пра тое, што ў гульні ёсць шыі, і гэта можа паўплываць нашмат больш моцна, чым проста нейкая таблічка, інфармацыя на старонцы ў Steam. Тым болей, яна звычайна знаходзіцца недзе ў целеапісання гульні, там, дзе мы, ну, не так часта гэтую інфармацыю мы чытаем. Да, таксама аўтары пацікавіліся, наколькі уважліва фанаты па іх уласнай, ну, чытаюць гэту самую інфармацыю. Таму, як я паўтаруся, яна недзе там можа быць схаваная, то бок яна ж не то, што ты адкрыў старонку ў Steam, і там адразу вялікімі літарамі тут ёсць шыі, не хадзі сюды, хадзі туды. Вось, яна недзе там у апісанні прысутнічае, і тое не заўсёды яе распрацоўшчыкі яшчэ і дадаюць. І вось наколькі уважліва вы ўсю гэту інфармацыю чытаеце. Выявілася, што 44% кажуць, што вывучаюць дэталёва, то бок амаль палова геймераў прям чытае, што там напісана. Яшчэ 45% праглядаюць павярхоўна, то бок як бы адным вокам. Ну і тых там, хто засталіся, недзе там 11 ці колькі адсоткаў ніяк не ўнікаюць, не спрабуюць, не глядзяць, а ім як бы, в прынцыпе, да лямпачкі, што там у прынцыпе напісана. Мне здаецца, што я якраз адношуся да вось гэтых 11%, бо вось калі на старонку Steam я на нейкую гульню прыходжу, то я звычайна прыходжу ўжо туды мэтанакіравана. То бок, ці я убачыў нейкі відос у YouTube, ці я прачытаў нейкую навіну там у Telegram, ці нехта зарабіў нейкую спасылку, і ты ўжо ідзеш туды з нейкім разуменнем таго, пра што гульня і, ну, што яна сабой уяўляе. Але, конечно же, мы бываем же, ну, і шукаем новыя гульні, і калі адкрываеш новую гульню на старонцы, што звычайна, ну, я, напрыклад, я гляджу скриншоты, ну, у асноўным у шапцы, так бы мовіць, скриншоты, трейлер, потым кароткі змест справа, так каб зразумець у 2-3 словах жанр, пра што гэта гульня. Зразумела, глядзіш колькасць рэв'ю, калі яны ёсць, і колькі адсоткаў пазітыўных. Вось. Гэта асноўнае, што глядзіш. А гэта апісанне знізу, якое там знізу злева ідзе ўжо пад скриншотамі, я гляджу вельмі рэдка і вельмі непадрабязна, таму што там часта пішуць такое рэкламнае апісанне, тыпу там у гульні 200 тыпаў зброі, супер адкрыты свет, такой РПГ вы яшчэ не бачылі, і вось гэта ўся маркетынгавая біліберда з цацанкамі, абяцанкамі, і таму, ну, туды рэдка залазіш, а менавіта там, як правіла, і пазначаюць, то ў гульні бы выкарыстоўваўся штучны інтэлект. Яшчэ пытанне ў тым, што ўся эта інфармацыя пра шыі ў гульні, вядома, яна ж падаецца распрацоўшчыкамі самастойна, а не Steam іх шукае, сам гульні ўсе праходзіць, праглядае ўсе мадэлькі і сам вырашае, ці ёсць тут шыі ці не. Ну і пытанне, наколькі вы увогуле давяраеце гэтай інфармацыі, што вось, ну, дадалі ці не дадалі пра шыі ад распрацоўшчыкаў. І што тут казаць, толькі 17% геймераў, у прынцыпе, вераць распрацоўшчыкам. То калі распрацоўшчык кажа, мы не дадавалі шыі, то 17% вераць, а ўсе астатнія гэта такія 4 адценні нявер'я. Нехта верыць, што большасць раскрывае праўдзівую інфармацыю, некаторыя лічаць, што там толькі частка, некаторыя, што практычна ніхто. Ну, карацей, вось прям безумоўна давяраюць распрацоўшчыкам толькі 17%. Усе астатнія у той ці меншай меры не давяраюць распрацоўшчыкам, што тыя правільна і праўдзіва падаюць сваю інфармацыю пра штучны інтэлект.
Вось, ну і гэта як бы не дзіва, бо пасля рэакцыі супольнасці на амаль кожную інфармацыю гісторыю пра выкарыстанне шыі распрацоўшчыкамі ўжо там ўжо і неважна у якой вялікай ці ў малой колькасці заўсёды вельмі часта гэта выклікае шмат крыкаў на ўвесь інтэрнэт і часта гэтая гісторыя звязана менавіта з выкрыццём нібы вот ад нас хавалі і не папярэдзілі а вунь яно як выкарыстоўваецца шыі карацей распрацоўшчыкі як мага я таксама так думаю што будуць як мага даўжэй хаваць інфармацыю пра тое што у іх выкарыстоўваецца шыі у будь-якім выглядзе нават самым дробным яны ўсё роўна будуць максімальна доўга як гэта можна хаваць ад геймераў таму што толькі напішы слова ай у апісанні хоць чаго ўсё гэта будзе такое таўро што потым будзе вельмі доўга будзеш адмывацца ад гэта ўсяго таксама спыталі ў геймераў зыходзячы з гэтага ці павінны аўтары пазначаць выкарыстанне таго ж клода то бок кодаў таго што праграмны код у гульні пісаўся з дапамогай штучнага інтэлекта Таму што зараз Steam не абавязвае распрацоўшчыкаў пазначаць што у напісанні гульні то бок не у відэа аўдыо і відэа кантэнце гульні выкарыстоўваўся шыі, а менавіта выкарыстоўваўся пры напісанні кода. Вось. Распрацоўшчыкам зараз не трэба гэта пазначаць, але 56% ўсё ж такі запытанкі вырашылі, што павінны. То бок абавязкова трэба пісаць, што хоць код, але штучны інтэлект выкарыстоўваўся. І толькі 8% сказалі, што не павінны. Ну і астатнім як бы да лямпачкі. І тут таксама трэба зразумець, Я тут хацеў дадаць, што пэўна тады 100% усіх гульняў будуць пазначаныя як з выкарыстаннем шыі. Таму што зараз код ужывую пішуць толькі, мне падаецца, у такіх выключных выпадках, калі гэта забаронена там якой-нибудь палітыкай тваёй кампаніі ці штосьці яшчэ, але чат-ботаў ці агентаў выкарыстоўваюць у тым ці іншым выглядзе усе распрацоўшчыкі ці проста я думаю, таму кажы, ўжо перабіў, кажы, што і вось я кажу, што бачыш, праблема у нас з водгукам на нашым дыялогу, што ты гаворыш, я толькі нешта табе устаўлю, як кажуць, рэмарку, я ўжо замаўчаў у сябе, а да цябе гэтае слово толькі дайшлі, ты замаўчаў, і я ўжо маўчу. Карацей, нам нешта трэба рабіць, каб у нас гэта быў дысканект пару секундны адсутнічаў. Я з табой пагаджуся, я думаю, што менавіта таму Steam сказалі, што не трэба гэта пазначаць, таму што яны разумеюць, што ўсе выкарыстоўваюць штучны інтэлект у напісанні кода ў большай ці ў меншай ступені. Нехта можа вайп-кодзіць гульню, канешне, а нехта выкарыстоўваць проста ў працы. Таму таксама будзе даволі складана гэта яшчэ размежаваць, хто як канкрэтна выкарыстоўваў у кодзе штучны інтэлект. Вось, і я думаю, што і гэта было бы таксама з гэтым. Ты нешта гаварыў і не ўключыў мікрафон. Так, я мікрафон ўключу. У гэтай сувязі я хацеў табе карацей, паралельная тэма, падобная да таго, што зараз мы з табой абмяркоўваем. Лінус Торвальдс, мне падабаецца загаловак у Register, ёсць такі сайт, у іх заўсёды цікавыя загалоўкі. Лінус Торвальдс tells AI haters to fork off. Fork off это значит, як форкнуцца, то бок адгалінавацца ад цяперашняга стану Linux і там у сваёй галінцы працягваць штосьці рабіць. Карацей, Лінус Торвальдс, стваральнік Linux, ядра аперацыйнай сістэмы Linux, ён карацей стаў на бок таго, каб выкарыстоўваць нейкім чынам штучны інтэлект. Прынамсі, ён стаў на бок супраць тых, хто ў белым паліто стаіць прыгожы супраць любога выкарыстання штучнага інтэлекта. Ён так сказаў, што трэба перастаць хаваць галаву, як гэтыя страусы у пясок, што Linux не той нейрасеткавы праект,
і калі ў кагосьці з гэтым ёсць нейкія праблемы, што выкарыстоўвацца будзе так ці інакш нейкім чынам штучны інтэлект пры яго распрацоўцы, то open source заўсёды дазваляе форкнуць ядро і працаваць над ім ужо рукамі па старынцы, як гэта рабілі нашыя дзяды, як гэта рабіў Лінус Торвальдс, калі быў маладым. Карацей, вось. А яшчэ там у кастрычніку 24 года ён не быў настолькі за тое, каб нейкім чынам карыстаць штучны інтэлект. Ён тады лічыў, што яшчэ спатрэбіцца гадоў 5 для таго, каб тэхналогія дайшла да такога ўзроўня, які падыходзіць да працы у прадакшане, то бок ужо з кодам, які будзе сапраўды да кліентаў нейкім чынам адпраўляцца, але вось прайшоў прыкладна 21 месяц і ён памяняў сваё меркаванне. Таму Лінус вас благаславіў на выкарыстанне нейрасетак для напісання кода. А што тычыцца таго, што вось ты расказваеш пра распрацоўку гульняў і паметкі гэтыя шыічныя. Тут ёсць дзве вялікія розніцы ў гэтых шыічных паметках. Я пакуль цябе перабіў, дык скарыстаюся ўжо на поўніцу гэтым. Знаю гісторыі, калі індзі-распрацоўшчыкі ставяць вось гэтую лейблу зроблена з дапамогай AI у тым ці іншым выпадку, таму што, да прыкладу, калі яны карыстаюцца Adobe Photoshop'ом, там ёсць усяляка кшталту генератыўныя штукі, якія могуць у тым ліку павышаць раздзяляльнасць, то бок маштабіраванне нейкіх там асетаў для тваёй гульні ты можаш рабіць, і ты гэта зрабіў, калі ты сумленны распрацоўшчык, ты налепіш AI паметку на сваю гульню, што ты выкарыстоўваў нейрасеткі, не генератыўны штучны інтэлект для стварэння сваёй гульні. Вось, а ёсць іншы прыклад. Гэта прыклад Epic Games, і там вось літаральна навіна Just In пра Fortnite. Там была навіна пра тое, што навіна пра тое была, што яны зараз будуць выкарыстоўваць усялякія, карацей, будуць агучку рабіць у тым ліку для стварэння усялякіх AI-powered персонаў. Карацей, будуць па максімуму запіхваць нейрагенератыўныя функцыі ў свой Fortnite. І вось гэты, як яго зваць, галоўны па Epic Games, я забыўся, як яго зваць. Я забыўся, як яго. Андрей, карацей, так, ён вельмі за тое, каб па максімуму юзаць нейрасеткі ў стварэнні гульняў. У тым ліку ёсць розніца, калі ты індзі-распрацоўшчык і ты робіш нейкі асет сам, таму што ты ніколі б ніхто для цябе яго не рабіў, у цябе няма столькі грошай, каб камусьці, нейкаму спецыялісту добраму заплаціць, каб ён за цябе гэта зрабіў. А ёсць вось Epic Games, Fortnite з мільярднымі прыбыткамі, якая хоча там, да прыкладу, замяшчаць акцёраў агучкі, і замест таго, каб яны агучвалі стварэнне контенту ляпіць каб гэта агучвалася нейрасеткамі, то бок напрамую ўжо будуць замяняць людзей гэтым самым штучным інтэлектам. Вось два такія розныя варыянты выкарыстання. І этычна, дзе тут праходзя, дзе лепш павесіць вось гэтую лейблу зроблена з дапамогай AI на вось гэты індзі прадукт, ці на зроблены адным чалавекам, ці на тое, што робіць карпарацыя Epic Games, тут ужо выбірайце самі. Тут трэба павінны абавязкова быць каментарый, якога кшталту штучны інтэлект выкарыстоўваў, усё зразумела, што так і пісаць мадэлі, малюем усё, вось там апскейлінг мадэляў да раздзяляльнасці. Як бы чалавек будзе разумець, это ж розныя рэчы, калі там апскейлінг да раздзяляльнасці, таму што тэхнічнае чыста пытанне наяўнасці рук, каб гэтым займацца. І вось гэта просто мы замянілі галасы, таму што гэта чалавека трэба заклікаць, нешта хадзіць, запісваць, хернёй гэтай займацца. А вось мы тут раз у нас ужо агучка гатовая. Гэта ж, конечно, дзве розныя рэчы.
Вось это я з табой пагаджуся, але неяк гэта ўсё роўна трэба ўтрасаць. Ну мы разумеем, што гэта рознае, але з гэтым канешне же нешта трэба рабіць. Вось і нават з напісаннем кода вось гэта шыі усе як бы зразумела, што не хочуць конечно ж паметкі, таму што нават за гэтымі каментарыямі вось напіш ты ось у мяне шыі, але я толькі рабіў апскейл. А ўсё роўна ў інтэрнэце з'явяцца галовы, якія ўбачацца. У нас жа ў інтэрнэце ёсць людзі, якія чытаюць сракамі. Іх даволі шмат. Гэта трэба знаць. Яны проста ўбачаць слова шыі і ўсё. Такія і пачнуць ваняць з гэтага. То бок я ў тым сэнсе, што разумею распрацоўшчыкаў, якія баяцца выкарыстоўваць нават слова ў нейкіх там зараз такі час выкарыстоўваюць у нейкім сэнсе, што вось мы там хоць крышачку нешта недзе заляпілі, таму што праз гэта гарачыя галовы разносяць хейт, крыкі, паніку і вось гэта ўсё. Тое ж самае, як The Alters была, гэта пра польская, пра Яна Дольскі, які там у космосе. Я ж быў таксама быў скандал. Мнагаян, так. Мнагаян, мнагачлен. Вось, і ён, значыцца, там же была таксама быў крык, што недзе нешта знайшлі на нейкім паверсе нейкую там мадэлі забыліся памяняць там нейкі там экранчык маленечкі вось такі у нейкай там лабараторыі, на гэтым экранчыку нешта там было намалявана з дапамогай шыі. Як гэта заглушкі, як там робіцца просто на момант распрацоўкі, і яе не замянілі. Крыку было болей, чым праблемы, на мой погляд. Это 100%. І гэта праблема, тому што яны просто нейка такая вось маленькая сітуатыўная рэч, і што людзі карысталі шыі для таго, каб у момант распрацоўкі каб стваралі праект, яны там нешта маглі не зрабіць, нешта маглі не замяніць. Нічога страшнага. Не, трэба крычаць, таму што гэта шыі, гэта ўсё, нас адбіраюць працу, таму што вось там недзе нейкі экранчык. Я не люблю гэта, абы ваняць, людзі такія ёсць. І вось гэтыя людзі чытаюць сракамі, і таму вось маленькі вось гэты індзі напіша, што вось я там зрабіў апскейл, а крыку будзе, што вось, а шыі, не буду гуляць, не куплю і ўсё. Так што часткова зразумела, чаму распрацоўшчыкі могуць хаваць. Нават самыя шчырыя сумленныя, якія бы хацелі б, можа быць, паказаць, але яны разумеюць, што гэта напрамую паўплывае, часткова хаця бы паўплывае так на іх продажы. Я хацеў яшчэ ад цябе крыху расказаць пра глядзіце, пэўна вы маглі заўважыць, што зараз Відзік, тэлеграм-канал Відзіка ажыў, і ажыў ён шмат у чым дзякуючы якраз такі штучнаму інтэлекту, таму што дзякуючы гэтаму штучнаму інтэлекту разам з ім я навайкодзіў чат-бота у тэлеграме, зрабіў сабе бездань такі прыватны канал, у якім гэты чат-бот круціцца на сервере, не чат-бот зусім, карацей там круціцца такі, я нават не магу растлумачыць, як гэта працуе дакладна, таму што я не вельмі добра разбіраюся ў веб-тэхналогіях, але карацей там нейкі бот круціцца, які раз на 15 хвілін збірае з крыніц, якія я яму там казаў, якія... Можа, я пераб'ю, а ты калі слова бот выкарыстоўваеш, тебе ніколі не з'яўляецца перад вачыма сапраўдны бот? Ужо то не, на жаль. У мяне ёсць, ты говоришь, вот там круціцца бот, я сабе уявіў бот такі, гуму вертіцца, все, даруй. І вось, і карацей, кожныя 15 хвілін ён збірае RSS-кі з некаторых крыніцаў, якія там яму дадаў Verge, Video Games Chronicles, Kotaku, яшчэ там нейкія, не памятаю якія, і прысылае мне гэта ў чат у тэлеграм-канале. І такім чынам для мяне захоўваецца максімальна просты, максімальна хуткі доступ да нейкай стужкі навінаў. Гэта ўсё можна было рабіць праз якія-небудзь RSS-рыдары, але колькі я за 15 гадоў з гэтымі RSS-рыдарамі працаваў, па выніку гэта не так зручна, як проста калі табе хто-небудзь срэ у тэлеграм-канал, які ты можаш адной стужкай прагартаць і знайсці нейкія цікавящыя цябе навіны і потым ужо ўзяцца за тое, каб іх
хутенька перанесці у тэлеграм-канал Відзіка. То бок не ўсё, што зробленае штучным інтэлектам, гэта кепска. Можна рабіць інструменты, можна рабіць гаўно. Таму тут варыянты, што вы пад гэтым бачыце, і дзеля чаго гэта па сутнасці выкарыстоўваецца. Як мне падаецца, можа быць па-рознаму. Гэта праўда. Вось. Ну і калі вяртацца да тэмы вось гэтай самай пытанкі, чаму я так важна пра гэтую пытанку кажу, таму што гэта ўсё роўна зрэз. Гэта важны зрэз. Казаць, што не ўсё так адназначна. Таму што чуем шмат хейту, чуем шмат, асабліва ў сацыяльных сетках, то бок калі мы чуем чысці гучны крык пра нешта, гэта яшчэ не азначае, што ўсе так думаюць. І у інтэрнэце шмат негатыву на гэты конт. І, дарэчы, інтэрнэт вельмі моцна паўплываў. Гэта як мы што абмяркоўвалі, яшчэ памятаюць, на пачатках відзікаў пра, я, конечно, скажу тут страшнае слово, вок-культуру і пра то, як некаторыя сапраўды распрацоўшчыкі абсіраліся з гэтым усім, таму што яны ішлі ў нейкі бок, пачуўшы гэтыя самыя гучныя крыкі, нібы гэта так важна, гэта вось без гэта гэта новы шлях развіцця гульнявой індустрыі, і вось мы павінны ісці за новымі плынямі, і народу гэта трэба, таму што вось глядзіце, у інтэрнэце ўсе пра гэта пішуць. Але пачалі выходзіць гульні, і адна за адной яны правальваліся, таму што паміж тымі, хто гучна піша ў інтэрнэце, і тымі, хто сапраўды чысці карыстаецца і штосьці купляе і плаціць за гэта грошы, гэта звычайна проста два розных чалавекі. Вось. І тое ж самае і тут можа быць, вядома, нейкі пытанне, што штучны інтэлект гэта рэч, якую трэба кантраляваць і апранаць цуглі, трымаць, не даваць разганяцца і бездумна, і ўсё это павінна быць пад кантролем, але таксама не трэба вешаць усіх сабак на штучны інтэлект, а вінаваціць яго, паліць на вогнішчы усіх, хто дакрануўся і запэцкаў рукі аб яго. Так што тут трэба, канешне же, спакайней гэта да гэта ставіцца. І гэта як зрэз таго, што большасці сапраўды да лямпачкі. І калі там кажуць, да мы благ гульняў скасаваць, не карыстацца, гэта ўсе карпорацыі, гэта ўсё, а па факце людзі з большасці да лямпачкі. Это ўсё. Вось. І вяртаючыся зноў-такі да гэтай самай пытанкі, і паўторюсь, у гэтай пытанцы удзельнічалі якраз такі апантаны геймеры, якія вельмі добра ведаюць гульнявую індустрыю, структуру, як гэта ўсё створана, і нават яны пішуць, што наяўнасць там нейкага шыі ў гульнях у 70% людзей не выклікае ніякіх рэакцый. То бок это няма такого, што вось калі будзе ў гульнях шыі, іх ніхто не будзе купляць, будуць купляць, і людзі з розумам, і розныя людзі, і большасць разумее, што шыі можна выкарыстоўваць вельмі па-рознаму. І калі распрацоўшчык кажа, так, мы выкарыстоўвалі шыі, яны ж разумеюць, што часта выкарыстоўваюць вось менавіта у кодзе, недзе нешта трэба дарабіць, ёсць жа манатонная праца, ось ёсць нейкая праца ў чалавека, якому трэба вось для таго, каб яму не задзяўблі галаву антишыічнікі, вось, яму трэба нейкую працу 100 гадзін рабіць. Адну і тую ж, манатонную, Ctrl-C, Ctrl-V, яму рукамі гэта трэба рабіць, замест таго, каб просто выкарыстаць нейкі інструмент, які можа за яго гэту працу просто паўтарыць за ім нейкае дзеянне, каб ён не марнаваў свае 100 гадзін, а просто зробіць за яго гэту працу. Гэта ж інструмент, якім трэба карыстацца. Вось. У прынцыпе, вось такая... Это, напэўна, ўсё, што вось адбылося, вось такая пытанка, і што з большасцю ўсе сышліся ў гэтай пытанцы. Там была магчымасць у людзей напісаць, акрамя як адказваць проста на пытанне, яшчэ напісаць нешта ад сябе, нейкія рэкамендацыі ці думкі на гэты конт. І у прынцыпе просто все сышліся, што шыі трэба выкарыстоўваць, не тое, што можна, а трэба выкарыстоўваць для паляпшэння, для нейкіх працэсаў, але з нейкім абмежаваннем. З абмежаваннем таго, што магчыма недзе каб ён не замяшчаў чалавечую
крэатыўнасць з нейкім абмежаваннем, каб ўсё роўна чалавек знаходзіўся вышэй за створаны шыі праекты, ну, каб быў жывы чалавек, які кантроліць працу штучнага інтэлекта, які будзе яго выпраўляць, папраўляць і карэктаваць. То бок нейкія абмежаванні абавязкова павінны быць. Вось. Ну і пра тое, што, канешне ж, выкарыстоўванне штучнага інтэлекта для напісання коду, для таго, каб там спросціць нейкія працэсы, паўтаральныя працэсы, задачы. Это ўсё, канешне же, трэба. І вядома, што былі такія адказы, што ніякіх шыі нідзе, вы жарэце гаўно ўсе разам, я ў паліто адзін белы сяджу тут. Такія, зразумела, таксама былі. Вось. Ну, ў прынцыпе, такая думка і такая вось інфармацыя вам всім, каб нападумаць. Якраз я ўспомніў, што некалькі тыдняў таму у чаце там размаўлялі з падпісчыкамі, і адзін спытаўся, ну, я там у закрытым чаце я дэманструю, як карыстаю шыі для стварэння розных штукаў, у тым ліку там аднаго сайта, і узнікла пытанне, агулам ведаючы, як я скептычна стаўлюся да штучнага інтэлекта, да таго, што з ім робяць, да чаго ён агулам вядзе, спыталі, ці можна карыстацца шыі, калі ты крытыкуеш выкарыстанне шыі, што гэта выглядае як крывадушнасць. Ну, просто, што ты вось гоніш на шыі па-усялякаму, а па выніку сам яго карыстаеш для стварэння чагосьці. Як вось у маім выпадку такі інструмент я стварыў, я яшчэ стварыў інструмент, які, так як я індывідуальны прадпрымальнік, мне трэба усе данаты, усе вось гэтыя падпіскі на Патрэоне і праз асабісты сайт, мне іх трэба ў бухгалтэрыі адлюстроўваць. І кожны месяц гэта для мяне такая даволі марудная і нецікавая праца была. Таму што гэта, ну, гадзіна, паўтары, каб перанесці, нідзе не памыліцца ні ў якіх гэтых самых. А калі ты яшчэ пераносіш, мне трэба з, умоўна, калі гэта ў доларах нейкі донат, нейкая падпіска, то мне трэба яе па курсу на папярэдні дзень Нацыянальнага банка Польшчы перакласці ў злотыя і такім чынам яе ўжо заксінгаваць, у бухгалтэрыі адлюстраваць. Вось. І дзякуючы шыі я змог зрабіць інструмент, які звяртаецца па апішцы, то бок можна гэта было зрабіць просто па-тупому пісаць кожны месяц у чат-бот, тыпу схадзі там паглядзі, вось тут паглядзі, у цябе ёсць доступ да MCP сервераў, там страйпа, інфакта, яшчэ якіх-небудзь там у інтэрнэце паглядзі, які там актуальны курс быў, усё такое. Але з дапамогай шыі мы навайп-кодзілі Python скрипт, які ўжо ходзіць у страйп, глядзіць, якія былі данаты, скачвае ўсе неабходныя вось гэтыя дакументы, якія пацвярджаюць, што гэты донат быў ад такога-то email адраса, захоўвае яго ў мяне на лакальнай машыне, потым стварае ў маей праграме, дзе я вяду бухгалтэрыю, таксама па апішцы стварае вось гэтыя ўсе фактуры, якія неабходныя для таго, каб я мог разлічыць падаткі, якія я мушу заплаціць. І гэта ў мяне зараз усё зводзіцца прыкладна да 5-10 хвілін, 5 дэфіс, непрацяжнік 10 хвілін, для таго, каб праверыць, што ўсё сапраўды так, што агульная колькасць гэтых транзакцый супадае, і мне больш не трэба марнаваць гадзіну-паўтары на ўсе гэтыя аперацыі. І як я магу такое крытыкаваць? Я ніколі б не стаў на аутсорс якому-небудзь бухгалтару гэта аддаваць, то бок плаціць за гэта там 400 злотых, 100 баксаў у месяц дзеля таго, каб бухгалтар нейкі гэтым займаўся. А атрымліваецца, ты пазбавіў нейкага бухгалтара працы. Ну вось менавіта, што я не стаў бы ніколі. Наадварот, у мяне якраз такі ад кампаніі быў нейкі бухгалтар не зарабіў, таму што ты і не збіраўся. Не, глядзі, у мяне былі... Это таго, як можна цябе абвінаваціць, што калі ты звярнуўся, нейкі бы чалавек бы мог зарабіць грошы. У мяне былі... Я супрацоўнічаў з бухгалтарамі, але я ад іх адышоў, таму што ім было лянотна больш, чым адну фактуру
у месяц апрацоўваць. А мне ў нейкі момант, калі я ўжо пачаў весці бухгалтэрыю па сваіх гэтых самых блогерству па ўсіх данатах, ну каб правільна аплачваць падаткі, мне трэба было ўжо шмат мелкіх там фактураў гэтых апрацоўваць. Яны гэтага не захацелі рабіць. Яны страцілі прыкладна там 230 злотых, здаецца, іх паслугі каштавалі. Ну яны іх страцілі. Вось прайшоў год, я цэлы год вось марнаваў свой час уласны на гэта, але вырашыў, што больш ніколі да бухгалтараў не звярнуся, бо гэта лянотныя дупы, якія не хочуць нічога рабіць, а толькі атрымоўваць Яны грошы. хочуць 230 злотых. І па выніку я свой час уласны высвабадзіў. Я не забраў яго у нейкага бухгалтара бедненькага, які не хоча Таму што нічым займацца. я думаю, ты зразумеў, чаму я зрабіў такую заўвагу, таму што Ну так. у інтэрнэце ёсць такі тэйк сустракаецца, тыпу вось вы зарабілі шыі, а маглі бы наняць нейкага там аніматара, каб ён вам гэта зарабіў. Я думаю, а чаму нейкі чалавек, які скарыстаўся, павінен ісці шукаць аніматара, а не скарыстацца інструментам, якім ён можа скарыстацца сам. То бок вы ж яго не маленькі інды, вы ж яго не папракаеце за тое, што ён скарыстаўся сам фоташопам, нешта зарабіў і ўклаў, і тым самым пазбавіў нейкага аніматара таксама працы, нейкага чалавека, які умее прафесійна працаваць у фоташопе. То бок гэта такая бездань, у якую можна правальвацца бясконца, абвінавачванняў, каго ты пазбавіў працы тым, што зрабіў, ці не зарабіў. Ну, да прыкладу, можна яшчэ было б сказаць, што я пазбавіў працы стваральнікаў мініяцюр, таму што ёсць і такая прафесія. Тамбнейл мастер я быў. Можа быць, штосьці такое. Майстер. Таму што ў нейкі момант я зразумеў, што мае здольнасці па стваранні мініяцюр, яны не сказаць, што вельмі такія сур'ёзныя і важныя. Ну, карацей, вось штосьці такого. Я змог Сэма Альтмана ва ўнітаз запіхнуць. Прикольно. У каго так атрымлівалася. Але вось, да прыкладу, для вось гэтай 59-га відзіка, дзе Расамаха атрымае пашпарт беларускі, ну, зразумела, я не змог такого зрабіць. Я папрасіў, каб гэта штучны інтэлект згенерыраваў. Вось, наколькі ці гатовы быў бы я заплаціць колькі там такса 20-30 баксаў за такого кшталту мініатуру? Я бы не купіў. Я бы лепш зрабіў бы хреновую мініатюру, але я бы не купіў. Ну, сам бы ў пейнце бы хреново намаляваў, але я бы не даў нікому. Ну, і по факту я з тых людзей, якія не наймалі кагосьці. Ну, калі, пэўна, я б стаў мега якім-небудзь багатым і ўжо там кіраваў людзьмі, я б іх просто наняў, але яны б хутчэй за ўсё самі рабілі гэта ўсё. Я б ужо дэлегіраваў ім вось працу з чат-ботамі, са стварэннем гэтых самых крэатываў да ўсяго гэтага. Но то бок і сказаць, што я такім чынам кагосьці пазбавіў працы, я лічу, што гэта не так, гэта няправда. Вось тут цябе я, да прыкладу, у пінжак пераадзеў. Памятаеш? Зрабіў цябе больш такім прэзентабельным. Прэзентабель, так. Адразу бачна, што амаль дырэктар нейкі. Сур'ёзны чалавек. Вось. Таму пэўна, давай на гэтай тэме скончым. Пішыце, калі ласка, у каментарах, што вы думаеце пра гэта ўсё. Таму што я думаю, што гэта можа выклікаць розныя меркаванні. Будзе цікава іх пачытаць, і мы іх абавязкова агучым у наступным відзіку, а цяпер у цябе ёсць штосьці з папярэдняга відзіка. Ці яшчэ каментары. Ну, там пару каментарый. Я, здаецца, літаральна парачку хацеў бы агучыць. Ну, мы не будем, напэўна, рабіць скриншоты, хто там што, правильно? Я просто куды паклаў, ты схаваў. Па-першае, так, пра што? Віталь, пытанне да цябе. Хлопцы, гэта пытанне да цябе. Дык на Apple подкасте будзе, і, здаецца, не было навіну, што на подкастах больш не будзеце выходзіць. Што ў нас чуваць увогуле пра подкасты, пра аўдыёверсіі? Я таксама нешта прапусціў, што, як?
Аўдыаверсіі так, я забыўся проста іх апублікаваць апошнія дзве, а потым я з'ехаў на вёску і ўжо не было такой магчымасці гэта ўсё зрабіць, таму што там паганы інтэрнэт а ў мяне не было зыходнікаў з сабой нашых размоваў, таму вернемся абавязкова ў гэтую нядзелю ўсе 3 атрымоўваецца 70 які там 5, 6 і 7 5, 6 і 7 так з'явяцца на аўдыёпляцоўках. Ну, это адразу можна будзе кайфануць на 6 гадзін, напэўна. Плюс-мінус просто легче дзе-небудзь пад яблыню качацца і слухаць няспынна відзік 6 гадзін. Гэта пытанне было ад бан 678. Я спадзяюся, это не столькі разоў чалавек бан атрымліваў. Так, значит, товарищ Хекс. Значит, iPhone, зразумела, з'яўленне айфона не магло не выклікаць некаторыя пытанні ў людзей, таму што айфона андроідскія войны, як пунічныя, яны, напэўна, ўвогуле кончацца толькі калі хтосьці з іх будзе як карфаген знішчаны цалкам. Ось, значит, праблема тых, хто по-руску я перакладаю. Праблема тых, хто хваліць айфону тым, што яго параўноўваюць з андроідамі за $300, а не з андроідамі з ідэнтычнай цаной. Фотокамеру айфона даўно парвалі кітайскія андроіды. Там я перапытаў, таму што мне цікава было, я не іранічна пытаў, якія можна паглядзець андроіды па такой жа якасці камеры. Адзінае, што тут напісалі фотокамеру, я бы ўсё ж таки хацеў адзначыць, што у першую чаргу мяне як стваральніка відэакантэнту цікавіла відэакамера, а відэа і фота это ўсё ж таки крышачку розныя рэчы і ў тэхнічным выкананні таксама. Значит, былі прапанаваны варыянты паглядзець. Samsung S26 Ultra, я, дарэчы, паглядзеў, Беларусі ён 2200. Ну, танней ідзе, чым iPhone 17. Можна было паглядзець Vivo 200 Ultra і 300 Ultra, але апошнія дзве па выхаду абнаўленняў і, магчыма, прайграюць айфону. Тут у яго перавагі. А калі глядзець агляды, то я бы парэкамендаваў, ну і там 2 каналы, якія можна паглядзець для таго, каб параўноўваць. Ну і вось яшчэ OnePlus 15, гэта дакладна агонь. Я на гэты конт нічога не магу сказаць, я паняцця не маю за якасць гэтых апаратаў. Вось калі нехта з вас шарыць і вы можете нешта нам сказаць, ці сапраўды камеры у гэтых, можа вы разбіраецеся, можа камеры ў гэтых мадэляў параўнальны для відэаз'ёмкі з iPhone 17, мы бы хацелі, конечно, ну я бы з задавальненнем пачуў бы гэта меркаванне, таму што я пры выбары такога дарагога дэвайсу я не хацеў рызыкаваць. Я не хацеў гуляць, ну ось возьму Android просто таму, што не iPhone. І я не хацеў. Это з логікі чаго? З логікі, ну, не хачу рызыкаваць сваімі грашыма, просто перабіраць, у мяне не так іх шмат, каб было розныя варыянты. Умоўна, я так прыкінуў, што гэта было б нешта падобнае, калі б у мяне заўсёды, вось, я купіў ужо другую там запару ў тым годзе ты самую касу, трымер, кітайская, самая звычайная, там 300 рублёў. Яна, ну, мне здаецца, там танней цяжка знайсці. Але, ну, я бы косіць, я яе ўжо добра ведаю, такая хрономенькая кітайская каса, але працуе. Ось, але калі б у мяне там з'явілася 2-3 тысячы, і у меня з'явілася бы магчымасць купіць добры, сапраўды якасны трымер, то я, напэўна, такі чалавек, што я бы, магчыма, паглядзеў бы агляды. Я бы, можа быць, паглядзеў бы агляды, нехто бы сказаў, вось гэта, там, напрыклад, нейкая, не ведаю, там, кітайская супер, сапраўды класная, вось агляды, вось там 5 зорак ставіцца на кайфовае, я бы ўсё роўна набыў штиль. Таму што, ну, ці штиль, ці хускварну, таму што сярод гэтай садавой тэхнікі гэта лічыцца проста, ну, эталоннымі. Яны ёсць супер, і калі трэба каму там на 10-15 гадоў і беруць ці штиль, ці хускварну. Трымеры менавіта? Так, ну, яны ўсё робяць. І яны столькі каштуюць? 2-3 тысячы? Яны дарагія. Іх вельмі, ну, не, ёсць за 1000-1500, зразумела, ёсць розныя мадэлі. Касілкі, газонакасілкі гэтулькі каштуюць. Ну, так, газонакасілкі, а штиль будзе каштаваць яшчэ болей. Ну, ты ж з чым глядзіш параўноўваць. Ну, я табе скажу просто, што я якраз такі займаўся гэтым самым выбарам і параўнаннем газонакасілак, таму што маці на это самае, на каля хаты, у нас там каля хаты 10-15-20 соток
рознай якасці зямлі і травы, і так як няма магчымасці даволі часта бываць і памагаць гэтым усім махаць, а трымерам махаць гэта даволі цяжка, калі ты ўжо жанчына ва ўзросце, і па вялікам па вось гэтых 15 сотках гэта таксама няпрастая, і таму вырашылі падумаць над тым, каб купіць газонакасілку. Зразумела ж, было шмат сумневаў наконт таго, ці зможа яна гэта ўсё пацягнуць, таму што зразумела, там няроўны участак у нас, не газончык там расце. Вось, а там яшчэ за хлевам ёсць поле такое старое, которое раней было полем, дзе штосьці расло, потым гэта ўсё зарасло, потым туды яшчэ краты кожны год, кратавіны вырастаюць, з імі ніхто не ваюе. У розных месцах гэтыя кратавіны там за зіму адляжацца, у другім месцы з'явіцца, карацей, там такое поле мурашнікаў просто да жопы жуй. Гэтыя мурашкі, я не ведаю, я не заўважаў, што іх так шмат. Цяпер я веру, што іх сапраўды ў некалькі мільярдаў разоў больш, чым людзей на зямлі. Іх мінімум некалькі мільярдаў болей толькі на тваім участку. І што агулам іх маса там, колькі там, паўмасы зямлі, ці штосьці такое, нейкія мемы ёсць. Вось, па выніку так, набылі гэту самую газонакасілку, і маці ўжо нядаўна званіла. Якую? Узялі Hyundai. Я глядзеў у Смаргоні, былі штилевскі магазин, і там яны каштуюць тыпу газонакасілка 2500. Я ж я пра гэта і кажу. Пры тым, што мне казаў гэты прадаван, што у мінулым годзе 1800 каштавалі. Вось зараз гэта яны так паднялі цэны ў гэтым сезоне. Таму вам не пашчасціла. І потым я ўжо выбіраў, глядзеў па ўсялякім інтэрнэт-магазінам, што там пішуць, і вырашыў узяць Hyundai за кошт таго, што ў яго паваротныя такія раяльныя калёсікі. То бок табе не трэба неяк там націскаць, пераварачваць, вось так гэта подкручваць, ты можаш просто вось так круціць гэтым рулём, пхаць гэты руль, і калёсікі там будуць замяняць свой гэты вугал, і будзе лягчэй паварочвацца. Вось, тым ліку дзеля гэтага. І ўзялі за 1790 рублёў, і у прынцыпе мотор 6 кабыліных сілаў, ці як гэта. І так добра херачыць, я табе мушу сказаць. Пакуль што абкатка толькі, але здаецца, што неблагое. Грошы, неблагое. Пры тым, што і там значна менш па расходу паліва атрымоўваецца, таму што колькі я там касіў у сябе за хатай, я там 2 разы дазапраўляўся у бачок гэтага чэмпіёна такога кітайскага трымера. І на гэту літр заліўшы у гэтую касілку, там і карацей за хлявом паспеў пакасіць, і вось маці толькі апошні раз, калі бралася, то бок праз 3 гадзіны дзесьці пасля пачатку касьбы, абкаткі, яна толькі заліла новае паліва. Шыць вельмі эканомна. Там я сам у вялікім шоку і здзіўленні. І просто ты косіш значна хутчэй. Яна едзе сама, і табе не трэба стаяць і это самае махаць усім гэтым. Яна праехала за сабой, пакінула там ад 2,5 до 7,5, глядзячы як выставіш. Это самае 7,5 мы выставляем там перад самай высокай крыху, то бок просто каб не зарастала. І яна нармалёва на ўсялякіх перападах, нават кратавінах, калі іх яшчэ раз разгарнуць гэтыя кратавіны, то агулам лётае суперскі. Карацей, пакуль што адныя станоўчыя эмоцыі ўсяго гэтага. Паглядзім, наколькі яна пацягне. Не планаваў. Гэта расказваць паслухалі агляд на газонакасілку Hyundai. У мяне, дарэчы, ад Hyundai гэта ланцуг на піле ёсць. Вось так яны, аказваецца. Чаго яны толькі не робяць, абы не машыны. Дык гэта да чаго ўсё было? Да таго, што умоўна, калі ў мяне будзе 2000 і скажуць, ці газонакасілку скажуць, набыць.
Мгм. то абіраючы я бяру хутчэй за ўсё штиль. Ну просто таму что я ведаю і ўсё. Ну тыпу мне не сказать а чаму ну вось я не хацеў рызыкаваць ну і ўсё і ўзяў і таму што я ведаю што яна будзе працаваць і яна будзе якасная. Вось вядома што гэта не азначае што газонакасілка за гэтыя же 2000 той же самый Hyundai умоўна будзе горш. Гэта не азначае але я просто не хацеў рызыкаваць я ўзяў таму што я ведаю што гэта дакладна будзе працаваць а з Hyundai Фірма ну ты ж разумець трэба ну гэта можа нейкі саўдэпаўскі падыход але вось у мяне такі я так гэта гляджу таму телефон таксама ввогуле телефон гэта ну не абавязкова я ж не абіраў iPhone я шукаў камеру я глядзеў камеры я паглядзеў і зразумеў што ну карці вось нейкім чынам выйшаў на гэты шлях. Я думаю, што зразумела, што меў на ўвазе. Так, значыцца, таксама ў мінулым выпуску мы гаварылі пра паніні наклейкі. Быў у нас такі разговор пра наклейкі да футбольных часопісаў. І вось Каратор, дарэчы, даруй, калі я неправільна прачытаў той нік, я ўвесь час у галаве чытаю так. Што тычыцца стікераў паніні, я да ЧС чэмпіянат свету 10-го года пачынаў збіраць альбом, дык знайшоў тады сайт рускамоўны, дзе абменьваліся. Адзначаеш, што ў цябе ёсць што чаго няма, паказвае мэч з табой у першую чаргу ў тваім горадзе. Ну і можна і па пошце дамаўляцца. А яшчэ там былі проста аб'явы і былі кабан-кабанычы, якія маглі нахабіць табе так. Могуць адразу табе адразу блок умоўна 50-100 пачак даслаць. Ну і хай не па аптовых коштах аддавалі, але ўсё ж танней, чым па пакеце браць у белсую друку. Можа дагэтуль той сайт працуе, можа і новыя каналы з'явіліся падобныя. Это мы да пытання таго, што як гэта ўвогуле працуе, што мы яшчэ падлічвалі, што там пад 1000 усяго гэтых налепак трэба. У часопіс гэта футбольны мы лічылі колькі што пачак у пачку 7 гэтых налепак і каштуе ён колькі казаў 5 рублёў і колькі гэта грошай трэба каб даросламу чалавеку зразумела не дзеці ж клеіць каб даросламу чалавеку заклеіць гэты часопіс это на лепшым выпадку мы там нешта падлічылі ледзь не там 1000 там толькі беларускіх рублёў трэба каб это калі табе не будуць страпляцца паўторкі. І мы абмяркуемся, што з паўторкамі і вось дарослыя людзі вось так праз сайты, сервісы яны знаходзяць адзін аднаго і мяняюцца і пачкамі і паўторкамі. У мяне нават у інстаграму ёсць знаёмы і бачу он сторыс выкідвае такі просто спіс і піша там нумар 5, 18 ён просто скідае спіс таго, што ў яго паўторкі і ўсё і ён так мэтчыцца з іншымі людзьмі і дамаўляецца. І это ўсё дарослыя людзі пад 40. Это самае што смешнае ў гэтай гісторыі. Так ну напэўна ўсё што я паспеў вось ну там і зразумела што там пра айфоны і андроіды яшчэ было што там адзін піша цудоўна як Гулёў напісаў цудоўна ўсё працуе ну плюсы андроід айфона што паставіў усё працуе не трэба наладжваць і пішуцца так у іншых так што бываюць і праблемы кажа у мяне ўсё нармальна ну карацей звычайна андронаўскія андроіда айфонныя войны давай паказвай Hyundai свой даставай это не мае здымкі у мяне тут нічого не падрыхтавана але вось такая у яго тут такія бачыш калёсікі высокія ну так крутяцца і гэта вельмі зручна з таго што апошняе калі тут ёсць тыя хто думае пра набыццё касілак я скажу што на мокрай нейкай траве гэта канешне поўны жах ну калі там раса нейкая ці пасля дажджу потому што мы вось чакалі якраз такі да апошняга калі скончыцца вось гэты доўгі сезон дажджоў які быў каб нармалёва пакасіць таму што вельмі хутка забіваецца вось гэтая дэка круглая днішча там трава наліпае просто яна не выскаквае асабліва калі яшчэ якія-небудзь кратавіны гэта ўсё такое ператвараецца ў такую вязкі бруд які ўжо забіваецца нічого не вылятае і ў нейкі момант просто можа заглохнуць эта машына таму калі будзеце штось такое набываць майце на ўвазе чытайце ад трымеру да сракі гарачыня спёка не спёка дождж раніца ноч
ляпі толькі на эту гашетачку цісні гашетачку і ўсё будзе. Разумею, а потым ты як вось так 15 соток ад'ездзіў паўдня, добра калі паўдня, і у цябе сядаеш пакурыць, у цябе только рука вот так вот трасецца, потому что вібрацыя ўжо прайшла, і адно вуха не чуе, таму што там мотор уже херачыў усе гэтыя паўдня. Ёсць такое. Вось. Ну што, можа давай на гэтым будзем ужо і сканчваць. Напэўна, ўжо і хопіць там адных аповедаў пра польскую медыцыну і палітыку колькі на паўвыпускі. Ой, матка боска. Що парэжам? Ну, нахер. Да, цікаве. Каб сядзелі казалі, да у нас зато вот такая медицина. А яшчэ Вож напісаў, што і ён я абвінаваціў Вожа, што ён гей, таму што купіў iPhone таксама. Вож перакладчык, агучкер. І вось ён сказаў, што магчыма да, магчыма не. Нешта такое ён сказаў. Так што і до конца зразумела, Вож. Мы так і не зразумелі. Вожык Шродзінгера. Так, Вожык Шродзінгера. Ну што, на гэтым, напэўна, на сёння ўсё, хаця у нас там яшчэ ёсць крыху тэм падрыхтавана, але вы можете прачытаць іх у нашым тэлеграм-канале, пісалі, і пра беларускія можете паглядзець, я ў трох словах, пра лакалізацыі, там гульні Echoes of... як она называецца, забудзьце зараз. Echoes... зараз. 1 second, please. Please 1 second. Guns of Эшатон, пэўна чытаецца. Пісалі у відзіку, можете зайсці ў тэлеграм, з'явіцца беларуская лакалізацыя, таму што там я пісаў, што там распрацоўшчыкі часткова з Беларусі з Варгеймінга, і там 2 чалавекі праплацілі лакалізацыю уласна у сваёй фірме знаходзячыся, яны плацілі лакалізацыю гэтай жа гульні, распрацоўваючы яе, таму што мэтазгоднасць беларускай лакалізацыі зразумела вельмі нізкая, это, ну, няма тут нават чаго спрачацца, усе мы ўсё разумеем. Вось яны аплацілі для таго, каб яна была. Так што абавязкова заходзьце ў тэлеграм-канал, пачытайце пра гэта. І беларуская фірма Strikers, якая UFL, беларускі футбольны сімулятор, таксама у іх там, ну не таксама, а у іх там ёсць праблемы, людзей звальняюць, што праект не супер добра ідзе. І это таксама можете пачытаць у тэлеграм-канале відзік. І шмат чаго яшчэ Віталь там на дзень закідвае з дапамогай памяці. Тое, што ён кажа, што штучны інтэлект выкарыстоўвае, гэта ніяк не ўплывае на якасць тэкстаў, якія скідваюцца у канкрэтны відзік, таму што гэта пішецца ручкамі, а яму толькі збіраеш і ўсю гэту інфармацыю у адну стужку. Так што запрашаем, ну, тэлеграм паглядзець, пачытаць. Так, і можам, давай перайдзем да падзякаў. Падзякуеш сваіх патронаў. Дзякуй вялікі, ад душы, дай вам Бог усім шчасця, здароўя, дзяцей багатых і вось гэта ўсяго, і каб шчы на вас на працы не замяніў, а калі і замяніў, каб вы нашлі сабе яшчэ найлепшую працу ў сваім жыцці. Ці кінулі гэту працу і паехалі жыць на хутар, я не ведаю. І пражылі сваё найлепшае жыццё. Дзякую вам усім вялікі за тое, што падтрымліваеце ўсім спонсорам на сайце Patreon. Шчасця і дайце я вас усіх абдыму. Так, я таксама з свайго боку падзякую тых, хто мяне падтрымлівае, бягучым радком адзначаны ўнізе, але трэба яшчэ голасам падзякаваць тых, у каго гэта знаходзіцца у, скажем так, ціры падзякі. Гэта мова.хау, Дмітрый Суднік, Хімік 94, Алексей Гуляў, Алеся Алексей, Евген Барановскі, Мармоль, Іван Янчук, Вожык, Георгій Пугачоў, Алексей Адамович, Сергей Мухін, Александр Ціткоў, Алеська Роза, Влад Саўченко, Алексей Гомза, Віктор К і Райдер 13. Усім вялікі дзякую за тое, што падтрымліваеце відзік, беларускі контент, канал Рудзі, на якім, дарэчы, выйшаў метро, агляд метро 2033, не зусім агляд, а расповед пра сюжэт. Мяне канал гэтага пачынаўся канал з таго, што я распавядаў пра сюжэты гульняў. У мяне першы відос пра Skyrim, пра Ведьмара, пра Elden Ring, это былі якраз сюжэты, ўсе такі, ты што, новы тып агляду, я карна бабай. Я з гэтай пачынаў сюжэты. Вось, ну, я просто хацеў зараз так пра метро распавесці, пра сюжэты падрабязна, як праходзіцца і што там адбываецца. Так што заходзьце, конечно же, пачытайце. Можете пра готыку ёсць агляд, ось это агляд расказы. Можете паглядзець фактуру. Так што ёсць што паглядзець, запрашаю, вядома, у госці. Вось на гэтым усё.